Так. Запустились. Треба пораскидывать посылочку. Пили водку мужики, салом заедали, об чым белый говорил. Яны не кумали. Такс. Телега. Дискорд. Discord. Everyone. Починаем стрим. Так, в Дискорде посылочка есть, осталось только у Тьютер. Починаем стрим. Так, ну і мы сапраўды яго ўжо пачынаем, таму што спасылачкі былі раскіданыя па ўсіх соцсетках. Здаецца, я нічога не забыў. Telegram, Discord, Twitter. Хто будзе глядзець у запіси і яшчэ не падпісаны на тэлегу, раю гэта зрабіць, таму што асноўныя анонсы адбываюцца ў нас менавіта там. Так, прывітанне, юзер. Наогул вітаю ўсіх тых, хто ўжо паспеў долучыцца. У вас 4 чалавекі. Давайте я сабе выведу чатик асобна. Каб з вачэй вы не знікалі ў мяне. Здаров, маю цікавую історыю. Прывітанне, Питмастер Би. Рассказывай, што за гісторыя такая. Наогул распавядайце, як прайшла дакладней гэтая палова тыдня ў вас, як вашыя справы, пра што хацелі б сёння паразважаць, паразмаўляць, падыскутаваць, на якія тэмы. Прапануйце свае ідэі ў чаце. Я ўсё буду чытаць і на ўсё адказваць. Задавайте свае пытанні пра палітычную абстаноўку, задавайте свае пытанні пра... Вось я вебку ўключыў. Задавайте свае пытанні пра рэчы, якія могуць падацца вам автопам. Пішыце проста нейкія свае ідэі, развагі. Я буду на іх адказваць развагамі сваімі. Можете задаваць мне пытанні з галіны нейрабіялогіі і, ў прынцыпе, усялякіх навук, і па меры сваіх кампетэнцыяў я буду спрабаваць вам на іх адказаць. Вось, у нас з вами сёння звычайны этэр, буднішні. Дата нашага буднішняга этэру, нагадваю, будзе плаваць пастаянна, то бок гэта можа быць серада, гэта можа быць чацвер. Просто сачыце за аб'явамі, сачыце за навінамі і дакладна стрымоў не прапусціце. Я ўжо не кажу аб тым, што можна падпісацца, і сачыць за паведамленнямі, якія павінны прыходзіць. Дарэчы, напішыце ў чаце таксама, ці прыходзіць вам паведамленне аб маіх стрымах, і ці гэта вам дапамагае на іх прыйсці, ці гэта ў прынцыпе адзіная для вас крыніца даведацца аб маім стрыме, калі вы не падпісаныя ні на што іншае, калі, напрыклад, вам гэта небяспечна.
Ось, у нас з вами ёсць відэа замоўленае прыкладна 20 хвілінаў новай хуеты пра ліцвінізм, пра Ліцву і пра Літву і пра Літву і пра Беларусь і пра тое, наколькі беларусы ахуеўшы народ, што смее прыпісваць сабе дасягненні вялікага княства літоўскага, што гэта маюць рабіць толькі літувісы. Вось гэта мы сёння з вами будзем глядзець, але перад тым, як мы гэта пачнем рабіць, мы можам з вами проста пагутарыць з дапамогай чату. Так, вчора не міг заснути і вирішив зайти на Twitch. Там мені попався білоруський стрімер, який стрімів по-білоруську ігри. Коротше, він з Полісся. Ну, якби... У такім выпадку тое, што ён беларускі стрімер, гэта пад пытаннем яшчэ знаходзіцца. Короче, так, это село Болотна. Село Болотна, блядь, аўтэнтычны паляшук. А ў яго там палова твару адвальвалася, вока там было на выкаце одно там на КамАЗ, другое на ГАМАЗ. Ці не, ці гэта быў проста звычайны славянін. Стрімів на 10-20 людей і читав Хоббіта. Нормально, нормально. Хто што толькі не стрыміць. Насамрэч, я спатыкаў каналы, на якіх чалавек проста займаўся кодзінгам прямо на стрыме, і гэта глядзела больш за 20 чалавек. То бок камусьці не іранічна цікава глядзець на тое, як хтосьці піша код. Гэта сапраўды, як мне потым патлумачылі яшчэ, гэта сапраўды папулярная тэма, што людзі сядзяцца, пішуць код, то бок фактычна займаюцца працай, і за гэтым сочыць цэлая арава людзей аўтыстычных такіх рысаў, якім сапраўды цікава, і яны гатовыя гадзінамі спажываць такі контент. Таму насамрэч, вось калі у кагосьці з вас ёсць ідэя аб тым, каб запусціць публічную кар'еру, і вам здаецца, што вы нічога з сябе не ўяўляеце, вашы прамовы, ваш контент ніхто не захоча глядзець, то можете просто узгадаць, што у гэтым свеце знаходзіцца пад 20-30 чалавек, якія гатовыя проста глядзець на экран, на якім, блядь, скрыпт знаходзіцца, гэтыя радкі коду, якія нават не заўсёды зразумела, што павінны выконваць. Просто камусьці цікава глядзець на тое, як, блядь, на экране з'яўляюцца сімвалы, функцыі, тыя петлі, і ім гэта прычыняе нейкае неверагоднае задавальненне. Зноў ж муды. Так, ну што ж паробіш, калі вы плаціце грошы за гэта. Я ж не магу пайсці супраць вашых донатаў. Груба кажучы, я йому за тебе розказав убор маргінала. Грубо кажучи, я йому за тебе розказав убор маргінала. Що? Він вас не знає. До Зянона Позняка він ставиться критично. Каже, що він був би таким самим диктатором, як Лукашенко, тільки з іншого боку. Ще від нього я дізнався, що поліська – це мікромова. І він вахує з твоїх тейків про постнатальні аборти і монархізм. Ще він малює комікси в X. Я далі не сидів, бо йому накинули сабок і донатів, і він почав плакати. Ну то мені стало ніяково, і я вийшов. Я думаю, його треба навернути в тусовку Маргінеза. В нього велика колекція книг, перекладених на білоруську. Ой, мне здаецца, я нават магу ведаць, пра каго ты кажаш. Ці гэта не быў гэты Тоддзі, як правільна ягоны нікнейм-то чытаць. На аватарцы такі хуй тыпу з хвастом ззаду. Гэта не ён? Ну, в сэнсе хвастом, як прычоску. Вось, як мая прычоска, якую я цалкам скапіяваў з убером арыгінала, як усім вядома. Вось у яго таксама там хвост.
ледзь не грыва. Ну слухай, то вось ты зараз зрабіў апісанне у прынцыпе татавін, вось я значыцца разумею, хто гэта. Ты выканаў просто цудоўную хатнюю працу, вось відаць, што ты нібыта просто прачытаў цэлую манаграфію за аўтарствам Маргінеза аб тым, як насамрэч выглядаюць, паводзяць сябе палешукі. Ну что ты будзеш чакаць яшчэ ад беларускіх стрімераў, якія праводзяць свае трансляцыі на твічы і робяць гэта не таму, што, напрыклад, твіч лепей распаўсюджвае контент, ну, у выглядзе стрымаў лепей, чым там YouTube які-небудзь, а таму што насамрэч яны цалкам пагаджаюцца з такой палітыкай, як это назваць, з такой палітыкай паліткарэктнасці твічоўскай. Паліткарэктнасці гэта яшчэ слаба сказана, канешне, але мне нешта зараз не прыходзіць іншае слова, каб гэта неяк абазваць у рамках нашай размовы. Прывітанне, мазгавы суп. Людзі паціхонечку, здаецца, збіраюцца, 7 чалавек. Такс. То бок, хутчэй за ўсё, калі б ты яго спытаў, самае смешнае гэта, блядь, пра аборты. Калі б ты яго спытаў, ці павінны быць дазволеныя аборты, ну, тыпу, першае пытанне, давай спачатку, ці аборты з'яўляюцца забойствам, ён ужо тут пасыпаўся б. Але калі б далей там пайсці, ці павінны быць аборты дазволеныя, на якім тэрміне яны павінны быць дазволеныя, то апынулася б, што хутчэй за ўсё у яго погляды не моцна-то адрозніваюцца ад маіх, толькі для яго чамусьці ключовым момантам у развіцці дзіцяці з'яўляецца тое, што ён выходзіць з пізды. Для мяне такі момант ключовым не ёсць. І я, ў прынцыпе, не разумею, што такога магічнага знаходзіцца ў гэтых варотах вагіны, што ператварае нейкую групу, нейкую кучку клетак у сапраўднага чалавека з душой або свядомасцю, або асабовасцю ці іншай якой-небудзь хуйнёй выдуманай. Ну, то бок, я, ў прынцыпе-то ведаю гэтую тусоўку, я і ў твітары ведаю, ён там не адзін такі, там іх цэлая туса, яны адзін аднога піярыць перыядычна, стрымы паказваюць свае, то бок на твічы можна, калі ты сам не стрыміш у гэты момант, ты можаш шэрыць трансляцыю іншага чалавека, іншага стрымера. Ну, яны так перыядычна проста адзін аднога шэраць, таму можна зразумець, хто з кім калабіць, хто з кім у адной тусоўцы знаходзіцца. Вось я у гэтай тусоўцы абсалютна, так бы мовіць, не вітаюся. Я не ведаю, ці ты сам яму пераказаў мае тэйкі пра аборты і пра манархізм, ці ён сам глядзеў нешта з майго контенту, але так ці іначай, гэта хутчэй для мяне камплімент, што такія нудныя людзі, безыдэйныя, якія не дадумаліся да нічога, акрамя таго, як запускаць нейкія анімешныя гульні на сваіх стрымах. Вось ад такіх людзей атрымліваць падобныя характарыстыкі насамрэч прыемна. Ще я піарыў Дарашенка. Ну, ён як Паляшук павінен быў ведаць Дарашенка, ўсё ж такі ён нямала напісаў тэкстаў на гэтай палескай мікрамове, усім вядомай. О, я памятаю, як Пазняк яшчэ распавядаў аб тым, што ў 90-е гады расійскія боты запускалі такое цыпсо аб тым, што нібыта вось палескі гэта рэгіён беларускі, ён валодае аўтэнтычнай гісторыяй, мовай і культурай, абсалютна не падобнай на беларускую, і таму павінен быць адсепараваны ад гэтай дзяржавы. То бок былі такія заходы на тое, каб стварыць палескую народную рэспубліку на поўдні Беларусі, але неяк гэтая тэма зацігла паступова. Ось, ну і стаўленне да Зянона Пазняка паказальнае, зноў ж такі, хутчэй за ўсё, зноў ж такі, гэта чалавек адзін з тых, хто лічыць, што там
па-першае, звычайна яны лічаць усе, што Пазняк кіраваў Беларусю, блядь, у 90-е гады. Па-другое, яны лічаць, што Пазняк хацеў усіх прымушаць размаўляць па-беларуску. І па-трэцяе, яны проста глядзяць Пазняка сёння і такія, блядь, ён абражае нашу Светлану Тихановскую. А кто такая Светлана Тихановская? Это оппозиция. А Пазняк критикует оппозицию? Ёб вашу мать. Дык ён лукашыст, ён такі ж самы дыктатар. Ён крытыкует апазіцыю. Ну і карацей, вось гэтае кудахтанне. Гэта просто, блядь, гэта настолькі нецікава нават абмяркоўваць гэтай хуйні ў беларускім інтэрнэце заўсёды было дахуішча. Вось з тых пор, як БНФ яшчэ развалілі на дзве часткі, і адна з гэтых частак пайшла смактаць сваім еўрапейскім у значнай ступені нямецкім, ну не то што калегам, супервайзерам, як гэта сказаць, сваім ментарам еўрапейска-нямецкім. З тых пор пачалі закідвацца гэтыя мулькі аб тым, што Пазняк гэта другі Лукашенко. Пры тым, што ў значнай ступені гэтае серадовішча, якое Пазняк крытыкуе, складаецца з былых лукашыстаў. І не проста людзей, якія прыхільнікамі былі Лукашэнкі на словах, але менавіта што супрацоўнікамі і часта нават людзьмі, якія непасрэдна датычныя да таго, каб прывесці Лукашэнку да ўлады. Гэта нікога не смучае, а тое, што Пазняк называе кагосьці агентурай, гэта, канешне, паказчык сур'ёзны. Вінны шарыць, хто ты і хто такі убар-маргінал. Окей. І нашарыць, хто такі Дорошенко. Да, блядь, камон, там 2 неўроны у галаве. Сепаратызм на Поліссі не вдався. Ну, яшчэ не вечар, пабачым. Магчыма, гэты чал, блядь, на твічы сваім арганізуе сваю твіч Палескую народную рэспубліку з фуры і котка-хлопчыкамі. Все магчыма, шаноўнае гаспадарства. Гэта ўсё не так проста, як вам магло б падацца. Гэта, блядь, палеская прырода, палеская натура. Ведаеце, радыеактыўныя гены, іх просто так не пераламаеш. Іх пальцам, блядь, не раздавіш, нахуй. Пальцам не раздавіш, толькі калі мама Дорошэнкі сядзе, блядь, на гэтыя гены, тады магчымыя нейкія змены, а так не, ніхуя. Пазняк не хацеў прымусіць усіх размаўляць па-беларуску, пиздец, а я яго падтрымліваў. Так. Радзівон Батулін, залагінься, калі ласка. А, блядь, у мяне быў адкрыты топ-чат, і я частку паведамленняў не пабачыў. Так, што тут было яшчэ? В Україні теж Русня пропагувала, що Поліщуки – окрема нація від України. Ну ось. Це все закінчилося тим, що їм видали зброю, і все, вони її собі забрали, і пиздець ніхуя не дали. Ой, ну слухай, гэта наадварот, атрымліваецца, Рашка падтрымала грамадзянскую супольнасць Украіны, раздала зброю Полішукам, але Полішукі узгадалі сваю гісторыю з часоў Расійскай імперыі, калі яны знаходзіліся за гэтай рысай аседласці. Ну і сваю генетычную памяць праявілі. Забралі зброю, якая ў краіне дапаможа і ў вайне, і для адстойвання грамадзянскіх свабодаў, і паказалі, блядь, просто хуяку ўслед у лысы затылак расійскага майора, просто показали свою казацкую залупу с чубом. Пишите какие-нибудь паведамленні, какие-нибудь пытанні, что вас цікавіць. Я не ведаю, тут пакуль людзі збіраюцца, мабыць, не варта адразу відос ставіць, таму што я заўважыў, што калі відос пачынаеш глядзець з самага пачатку трансляцыі,
то людзі, блядь, ліваюць. Людзі такія: ну ўсё. Пайшла нейкая лякальшчына, пачаўся сур'ёзны контент, нейкі доўгатэрміновы. Нам гэта не цікава. Дарэчы, пакуль я піжу, давайте я закіну спасылку на відосы у чат. Заходзьце, калі хочаце замовіць які-небудзь контент на прагляд. Цэннік у правым ніжнім куце на экране. Спасылкі ўсе ў апісанні або па QR-кодзе на экране, зноў ж такі. Так, донатаў не было, здаецца. Але трэба праверыць на усялякі. Так, донатаў не было. Окей. Што вам распавесці яшчэ? Што вам такое цікавае задвінуць? Я вось, што тычыцца больш такіх тэмаў блізкіх мне, рабіў постер нядаўна. У нас трэба было ў рамках заняткаў па таксікалогіі падрыхтаваць постер пра халінергічны крызіс. Гэта так хіба можна перакласці на беларускую мову. Гэта такая група сімптомаў, якая ўзнікае ў чалавека, калі ўзровень ацэтылхаліну ў ягоных сінаптычных шчылінах падвышаецца. І гэта можа быць выклікана або менавіта нейкімі сродкамі, якія падвышаюць вылучэнне гэтага ацэтылхаліну, або нейкімі аналагамі ацэтылхаліну, або, што найбольш цікава, усялякімі рознымі баявымі сродкамі, то бок баявымі газамі, баявымі хімікатамі, тое, што называецца хімічная зброя. Ну і я рыхтаваў постер пра заман, але спачатку хацеў падрыхтаваць знайсці які-небудзь артыкул цікавы пра навічок, пра дзеянне навічка, пра якія-небудзь там малекулярныя механізмы і так далей, каб было праведзена пры гэтым на лабараторных жывёлах. Але апынулася, што усе даследаванні на навічку засакрэчаныя абсалютна, то бок вы не знойдзеце ў свабодным доступе амаль нічога на тэму таго, як навічок дзейнічае на жывыя арганізмы. Усё, што маецца ў інтэрнэце, гэта там або дзеянне навічка на нейкія канкрэтныя мішэні, то бок такія, як вось гэтая ацэтылхалінэстэраза, якую ён блякуе, і ацэтылхалін вылучаецца настолькі шмат яго, што чалавек проста страчвае здольнасць да таго, каб рушыць сваімі мускуламі. Я магу пазней зараз распавесці пра тое, як гэта працуе, але зараз скончу пра навічок. Апынулася, што няма ніякіх канкрэтных добрых навуковых артыкулаў пра навічок, толькі там дзеянне ягоныя на канкрэтныя ферменты, на канкрэтныя малекулы або мадэлі інсіліко, што называецца, мадэлі, якія паказваюць, або павінны паказваць прынамсі па меркаванні аўтараў тое, як дзейнічае навічок на нейкія малекулярныя механізмы, але інсіліко гэта азначае, што ўсё было зроблена на кампутары з дапамогай нейкага праграмнага забеспячэння. Але усе працы, калі яны і трываюць на навічку, навічок гэта не адзін нейкі сродак, гэта цэлая група сродкаў, але ніводзін з іх не даступны для навукоўцаў, каб яго публічна даследаваць, публічна ім займацца. Што, канешне, сумнавата, таму што хацелася б насамрэч, але галоўным чынам навічок, як і ўсе іншыя фосфараарганічныя сродкі, дзейнічае наступным чынам. Вось я ўжо распавядаў пра ацэтылхалін. Гэта такі нейрамедыятар, які галоўным чынам у нас забяспечвае рухі мускулатурай, то бок нейрон, які праводзіць сігнал да мышцы, ён павінен перадаць свой сігнал з дапамогай нейратрансмітара, нейрамедыятара. І гэтым нейрамедыятарам у выпадку
мускулатуры ёсць ацетылхалін. Вось ацетылхалін вылучаецца, перадае інфармацыю мышцы, і мышца скурчваецца. Вось такім чынам мы рухаем нашымі ўсімі мышцамі, якія мы кантралюем, то бок скелетнымі мышцамі. Вось любы рух, які я здзяйсняю, ён спалучаецца з вылучэннем ацетылхаліну ў сінапсах. Вось, але калі ацетылхалін выканаў сваю функцыю, ён павінен знікнуць са шчыліны, іначай бы у нас была б сударага пастаянная, таму што мышца яна б не ведала, што яна павінна расслабіцца нарэшце. І каб ацетылхалін прыбраць з сінаптычнай шчыліны, патрэбны фермент, які называецца ацетылхалінэстэраза. І ацетылхалінэстэраза яна проста раскладае ацетылхалін по-моему, на халін і на, не памятаю толькі, ці на ацетат, ці на ацетылкоэнзім А. Вось раскладае, і ўсё, гэта ўжо не ўспрымаецца нашымі рэцэптарамі як актыўны неўратрансмітер. А усялякія фосфарарганічныя спалучэнні, усялякія хімічныя вось гэтыя зброі, тыпу заман, тыпу зарын, тыпу навічку, яны блякуюць халінэстэразу, блякуюць гэты фермент, і адпаведна блякуюць расклад ацетылхаліну на ягоныя вось гэтыя складнікі, што проста выклікае спазм мышцаў перманентны, прычым мышцаў не толькі тыпова скелетных, якімі мы парушаем, там, скажем, нашымі канцавінамі, рукамі, нагамі, шыяй і так далей. Самае небяспечнае заключаецца ў тым, што блякуецца дзеянне дыяфрагмы, той мышцы, якая забяспечвае дыханне. Ну, дыяфрагма, там, мяжрэберныя мышцы таксама ў гэтым удзельнічаюць, а яны ўсе робяцца заблякаваныя, і чалавек проста задыхаецца. Вось, адпаведна, вось хто памятае выпадак з Навальным, чаму ён у прынцыпе-то у коме апынуўся пасля таго, як яго атруцілі навічком. Просто доступ кіслароду да мазгоў быў абмежаваны настолькі, што яны перасталі працаваць у пэўны момант. А чым кома, напрыклад, адрозніваецца ад сну, і сон адрозніваецца ад стану чування. Вось стан чування гэта калі нашыя мазгі дзейнічаюць у такім, ну калі мы бачым гэта на ФМРТ, на досыць такім хаатычным узроўні. Там у адным месцы запалілася актыўнасць, у іншым месцы запалілася. Ну, у залежнасці ад таго, чым мы канкрэтна займаемся ў той ці іншы момант. Падчас сну гэта актыўнасць робіцца больш сінхранізаванай, але мазгі ўсё яшчэ досыць актыўныя. Яны пастаянна выконваюць нейкія функцыі ў розных абшарах па-рознаму, але досыць сінхронна. У сітуацыю комы, у сітуацыі, у якую Навальны патрапіў, апынулася так, што вось калі б мы паглядзелі на МРТ, на працу мазгоў Навальнага, не тое, каб там была нейкая сур'ёзная праца падчас чуйнавання, але дапусцім, просто зробім такое завужэнне. Хай гэта будзе наша працоўная гіпотэза. Там просто чорная пляма у стане комы. То бок у стане комы мазгі яны выключаюцца па сутнасці, і актыўнасць падтрымліваецца на досыць невялікім узроўні. І ўсё гэта выклікана менавіта тым самым дзеяннем на фермент ацетылхалінэстэразу. Вось, ну я гэта просто пачаў вам распавядаць, каб забіць нечым эфір, але паходу людзей зрабілася яшчэ менш, таму будзем просто відос глядзець. Так. Хуй жопа яйца, прывітанне беларусіяна. База ад ебларусіяны. БРСМ адзіная моладзевая нацыянальна арыентаваная арганізацыя. Ну, гэтым і яе хіба. Чарвячок, дастаць гліста з попкі і з'есці, пиздец, на многачлены, мінус палова гледачоў, гэта праз цябе, прабачце, МООП, гэта беларуская вызвольная армія, Навальны з Прыгожаным баварская папіваюць, я зараз у коме. Окей, як заўсёды, вельмі змястоўныя паведамленні.
Давайте я тады видос просто уключу. Такс. Такс, это у нас павінна быць 49 хвіліна 16 секунда. Вось. Такс. Опа. Видео на экране. Видео с каналу Рудобельская показуха. Называется Litvinism, an Instrument of Hybrid Warfare. Ну, гэта відос, які мы глядзім ужо трэці ці нават чацвёрты стрым. Вельмі базавана, конечно. Спасибо за $1. Стоп, а там быў донат нейкі? Я просто без наушников сидел. А, слухайте. Не-не-не-не-не, нихуя, блядь. Нихуя ніяких, блядь, вам литвинизмов. У нас был видос по третьей чарзе, які повинен был задать тон дискусії усёй далейшай. І зараз я вам яго поставлю. Видос с каналу Вано и Дезу называется «Я футбольный мячик». Полная версия. Так, вось пишут, гэта жахливое видео, я упэўнены, что гэта менавіта про футбольный мячик. Так. Погнали. Раз ты ебан! Ты пидорас! Ты Жука увидел, дед? Дай! Дед, Жука увидел? Видал! Где? Тебя убьют! Ты меня ебал! Ты хотел меня убить! Да ты охуел, что ли? Да! Пизди меня! Полезки финаты. Ты Вовку убей! Ты меня, Микромова. блядь, только тронешь! Я футбольный мячик! Меня милиция отпиздят, а тебя убьют! В натуре! Я тебе клянусь! Я Зыкова не боюсь! Ты придешь ко мне! Я тебе сказал, пизди фашиста! Алик встанет, вас убьет! Я, блядь, сказал нахуй! Иди нахуй, гандон! Иди, тварь, пидорас, шакал, зверь! Тебя убьют нахуй! Я люблю гэтыя дебаты на Почему Белсате. ты мне самогон не даешь? У меня Двубой. без света я горю. Но тебя задует. Кто? С моста. Это хуй сосала, будет сосать. А я 15 лет. щебенку жрать буду. Я пидорас. Я пидорас. Мы в курсе. Слушай, А ты что мне-то объясняешь? Тут еще кроме меня людей, глянь, сколько стоит. в рот я их ебу. Ну мы тебя тоже поебаем. Меня? Я поеду на Динамо. Я футбольный мячик. Футбол играть? Они будут надо мной издеваться. Ты что в сумке, дед? Вось беларусіяна, паглядзі, гэта твоя будучыня, калі ты вырашыш застацца жыць у Вільні. На, будешь сосать? На, тварь! На! Это! На, саки! Сейчас один выпил, блядь, ведра. Я тебя в рот ебу. Тебя убьют. Кого? Тебе! А его? А его, блядь, он завтра придет ко мне и саки принесет мне женские. Кто бы его нассал, женский сак? Ты отвали нахуй, ты не Я смеешь. понял, братан.
Ты не смеись. Иди нахуй, повернись. Ты не смеись надо мной. Слушай, я военный, я бог потерянный. Ты меня тронь, ты меня тронь. У меня есть в Динаме и на Ленинской площади отцы Писька неровные у потерянная. меня там. Вас задуют. Вас задуют. Вас задуют. Я тебе клянусь. Я убью, я их в рот ебал! Я во время войны, блядь, на пуле свистел! У меня жена убили, нахуй! Сын убили! Я в рот вас ебу! Я конюши построили! Вось бачыце, гэта мем, які, ну, 7 гадоў, я думаю, яму нашмат больш за 7 гадоў. Не памятаю канкрэтна, у якім годзе ён з'явіўся. Вось, але я думаю, што сёння з ім бы рабілі сігма-эдіты ва ўсім расейскамоўным і, мабыць, нават па-за расейскамоўным інтэрнэтам. Ребята, Алик, встанет. Пошел ты нахуй. Ты меня так послал, ты, сука, будешь платить, гад ты ебаный. В течение месяца Ты ты тебе частями, даст, частями, а я частями хуй заебал. сосал. Не, у меня уволили нахуй, мне сейчас вообще даже копья нет. Смотри, блядь, тебе, сука, виднее, вот, высосали у меня эти саки, Ушакову, я их в рот ебу, пидорасы. Он в милиции работал, его выгнали нахуй. И мальцев хуяли Блін, нават сакі высасалі. всех. Колькі яшчэ пакутаў перанясе наш народ. Наш трыадзіны славянскі народ. Не смотри, Праваслаўны. что ты, блядь, на лошади катаешься. Тэкс. Цудоўна, што ў рэкамендацыі выходзіць стрым, на якім я прама зараз і сяджу. Так і хочацца клікнуць. Так. Што вы тут пісалі? Менавіта так выглядае літувійскі нацыяналіст пасля прачытанай лекцыі. Маргінэз мусіць сфармаваць свой спіс на выборы УКР. Пізді фашыстаў, я хачу зараз так, чалавек рэальна свабодны. Ярослав, можаш на стрым заходзіць? Можам з табой разам паглядзець пра ліцвінізм. Я не супраць. Акурат людзі прасілі конфы, вось можам зрабіць канфу пра ліцвінізм. Прямо цяпер. Каб ты мог зараз так просто сядзець, казаць: я підарас, я хуй смактаў. Ну, карацей, звычайная такая нацыяналістычная рыторыка. Чалавек рэальна свабодны. Ну так, гэта свабода па працах гэтага, блядь, вітушкі нахуй. А думкамі і духам шляхцічы, я б сказаў, адзінае беззямельны што. Так, ёсць у яго такая хіба. Мне здаецца, беларусіяна зараз прыкладна ў такім жа стане. Ну, мабыць, ну ты маеш на ўвазе, што ён духоўна так жа моцны. Ён такі ж мыслант гігыслі. Ён ваяваў за Агарту і Няўрыду, а яны рофляць з яго. Так, а яны нават не ведаюць яго імені. Ну, то бок, вось і маладое пакаленне, выхаванае на стрымах у Бермаргенеза. Так, вельмі маладое. Ну, вось підарасамі абзывае ўсіх, я б напісаў у яго універ. Так. Я б таксама. Напісаў бы, каб яму выдалі які-небудзь медаль шакаладны. Потоп норм кіно. Ты маеш на ўвазе потоп па кніжцы Сенкевіча? Я не глядзеў потоп. Я глядзеў толькі агнём і мячом, і я абсалютна ніхуя не памятаю сюжэту гэтага фільму. Мне нядаўна казаў адзін з сяброў, што ён паглядзеў пана Валадыёўскага.
То бок фільм па трэцяй кніжцы Сенкевіча, і яму не спадабалася, сказаў, што там нейкая Санта-Барбара з тэмай кукалдызму, ну і карацей гэта яму не зайшло. В прынцыпе, здаецца, агнём і мячом быў добры фільм, але я просто не памятаю ніхуя, у гэтым праблема асноўная. Я зараз кніжку пачаў чытаць, агнём і мячом у мяне на палічцы стаіць. Вось. А куды заходзіць я зайшоў? Ага, а я вось не зайшоў, пачакай. Алло? Алло, чуешь? Так. Все добре. Ну так я туди зайшов. На стриме белорусияна. Так, вернулся. Дорогие хлопчики и девчатки. Пишуть, почалась шиза. Так. Мне треба вывести табе гэты відос. Ці ты, мабуть, у цябе ёсць нейкія словы уступу. Ты ведаеш чалавека, які чытае гэтую лекцыю? Я першы раз прывучу, мне ўвогуле дзіўна, што яны з Маркеловым закалабіліся. Типа, ну, реально, то бок для мяне, ну, тип, які прасоўвае вось такія абсалютна правакатыўныя, высмактаныя з пальца думкі, вырывае з кантэксту, блядь, слова людзей, это просто, ну, чысцютенькі правакатар. Это, ну, як ведаеш, як нешта кшталт Піліпа Шаўрова ці там Іваноў, які прыходзілі да амбасады Літвы ў Польшы і казалі, што мы там вяліка літвіны і жмуды мусяць аддаць нам Вільню, ну то бок, ну, шизоіды. Так, ім пагроза такая, што ён шизоід іншага плану, не як Шаўров, які шыра вось шизея, шыра аддана, адкрыта, ён, вы ведаеце, прыхоўвае гэта за нейкімі нібыта псевданавуковымі там ведамі, даследаваннямі, і гэта найбольш небяспечны псіхатып шизоіду. Вось таму мне это вельмі не падабаецца, конечно, што менавіта на беларускую прастору такого запросілі. Ну, ладно б запросілі парофліць его, там сказаць, ну ты маленька памыляешься. Але яны на сур'ёзічах это все разгонялі. Вось тут, да. Я не глядзеў цалкам, я паглядзеў вось пачатак, зразумеў, што это, ну, пиздец просто пиздец. І, походу, чакаў твайго стріму. Так, ну мы тут паглядзелі ўжо амаль палову, і, па сутнасці, лекцыі засталося няшмат. Галоўным чынам тут адказы на пытанне. Вось, але паколькі ты ўжо ў нас у канфе, я закіну яшчэ маргінез, калі хтось хоча долучыцца. Так, дзе ён? Маргінез. Я кажу, мы можем, вось я кажу, Маргінез, ты можаш ініцыяваць стварэнне спісу, вылучыцца координацыйную раду і назваць его літвіністы, напрыклад. Чаму не? І захапіць большасць месцаў. А чаму не? А што табе перашкодзіць? Так, а мне хтосьці заплоціць за гэта ці як? Ну, то трэба размаўляць са Святланай Георгіевнай, не ведаю. Калі мне заплоцяць за гэта, то я без праблем абсалютна. Я гатова прыйсці і раз'ебаць. Яна у вас там в Варшаве, трэба падысці, сказаць, пані нацыянальная лідарка. Ну, я-то не ў Варшаве, разумееш, мне трэба, каб хтосьці заплаціў за білеты на цягнікі, там, усё хуйня. Ну, блядь, да, трэба збор адкрыць, не ведаю. Не, ну збор, ён увесь час адкрыты, просто... Мне трэба, каб канкрэтна хтосьці прыйшоў і даў мне грошы ў рукі, разумееш, просто так па дабрыні душэўнай. А я потым такі разважаў бы, яшчэ сядзеў, ну, мабыць, я буду гэта рабіць, мабыць, не буду, ну, вось такое, як бы, разумееш. Каб я знаходзіўся ў палажэнні сілы, каб людзі прыходзілі да мяне у патрэбе, ну, тыпу, каб я ім выдаў свой рэсурс, а не наадварот. Гэта так павінна працаваць, я лічу. Вы пачулі, да, Маргінеза, то бок?
То есть там хто побач приедьте, заплатите пару рублёў от души, каб я уже разважу трохи за Так. ситуацию. Так. Будзе спіс Шабускага на каардынацыйнай радзе. Мы будзем збіраць усіх беларускіх стэндапераў. Нет, это вучыць. Так там і так мне здаецца, блядь, апроч стэндапераў нікога толку і нема. Мы будзем спалучаць дзве вось гэтыя плыні асноўныя беларускага нацыянальнага руху. Па-першае, гэта менты і КДБшнікі, а па-другое, гэта стэндаперы. Мне здаецца, што з гэтага міксу павінна атрымацца нешта годнае сапраўды, таму што у Максіма Шабускага атрымалася. А калі атрымалася ў яго, то чаму не атрымаецца ў мяне? Правда? Сука, а я же там нешта там казаў, што ён расчараваўся в стендапе, то есть 5-10, не было такого? Не, ён, па-мойму, расчараваўся ў палітыцы. Але у нас будзе апалітычная партыя. Не, ну ведаеш, як мне одна чыноўніца такая разумная сказала, калі, ну, я вось ацэньваў ейныя здольнасці, прафесійнай кампетэнцыі, што я расчараваны у яе, скажем, профессионализме, она сказала, так не отказала, нехуй было очаровываться. И вот тут то же самое. Типа політиці, ну, не варто просто будовать великие надеи. Это все вокол, мне здаецца, кожный дзіцёнак самого немаўляцтва свого ведае, что политика это бруд, что это кал, шантажи, интриги, попил бабла, як бы, ну, что тут здоровый мужик, уже лысый, скуф, пришел и такие, блядь, политика, это хуйня полная. Я расчаровался, ну, братан, ты что чакал? Стендап? Правильно, не трэба будаваць чаканняў, трэба просто плаціць грошы і спадзявацца на лепшае. Гэта я такую логіку заўсёды прасоўваю сярод сваёй аўдыторыі, напрыклад. І я лічу, што на гэтым можна збудаваць такі праект, як незалежная дзяржава, чаму б і не. Так, спадзяемся на лепшае, рыхтуемся да стендапу Шабуцкага. Тэкст. А які погляды в Ярика? Ярик, у тебя есть погляды? Мне, ну, як бы, які трэба, такі і будуць, як бы, все. Вось? На што? Ну, тут, як бы, трэба удакладняць. Да на ўсё, просто вось які-небудзь адзін такі погляд на ўсё ёсць у цябе? Ну, у меня ёсць, але знізіўся. Якасць, то бок, у меня ввогуле з вачыма апошнім часам на кампункцеры шмат сижу, на працы сижу, потым прыходзіцца, ну, ось, на стрым Маргенеза глядзець, і ўжо вочы пачалі все плавіцца, таму погляд у мяне сказіўся. Давайте так это назовем. Пачакай, але мы не пра пеніс зараз, што ён на цябе там абнізіўся, скрывіўся, гэта нам не цікава, нам трэба пра погляды якія-небудзь, штосьці там думкі, пра палітычную абстаноўку, нешта такое нам трэба. Блять, уяви, называть свой пенис Кривич. Я типа скривич. Ну так, Кривич, Дрыгович, так. Это топ 10 з 10. Так я ідентарыст, вось по поглядах, але палітычны маецца на ўвазе. Вось, дарэчы, недавно вось абмінулі, на жаль, увагай наши левацкие вот гэтыя все СМИ, хотя я лечу дарма. Было в 6 на 8 сакавіка значит, во Франции. Там выйшлі феміністкі з арганізацыі феміністычнай под назвай Немезіда. И яны, значит, за что выступали? Что трэба выкинуть нахуй тих вось гэтых, ну, як бы так толерантно сказать, террористов, так, террористов всех выгнать нахуй из ихней краіны, из ихней европейской Франции, каб яны не гвалцілі жанчын, і дзяцей, і жанчын, і дзяцей, і каб яны, ну, не парушалі парадак, каб можно было бяспечна хадзіць па ночах жанчынам там з працы домоў. Вось, значит, ну, такие, ведаеце, не самые толерантные, нібыта тэкі прасоўвалі. Вось хтосьці нават іх называе, што яны не сапраўдныя феміністкі, што это нейкія правыя радыкалкі, якія апрапрыююць назву фемінізм. Вось, і вось неяк, я кажу, абмінулі незаслужана увагай наши СМИ левацкія, феміністычныя. Вось эту акцию. Мне здаецца, что это вельмі насамрэч істотна. І вось, я лишь увогуле трэба повестку подмінаць под себе. Як бы, вось, напрыклад, зелёныя, вось те ж самые. Чаму
стало так лічыцца, што зялёныя это заўсёды ебучыя нейкія левакі, сацыялісты, камуністы. Мне здаецца, што цалкам пасуе праваму клопаціцца за, ведаеце, там, за каб лес у нас быў зялёны, каб у нас дыхаць было чым, каб все такое было прыгожае, вакол эстэтычнае. Як бы, я думаю, што это цалкам належыць да нашай павесткі, а не да левацкай. Левакі там, блядь, яны ў гаўне вось лежаць, это максимум, там, якая ім зелень. Толькі карычневы колер ім належыць. Вось такі з фемінізмам тое ж самае. Ну, я ўжо запиздзелся. Так, я таксама заўсёды дакладней ніколі не разумеў, чаму нашыя вось гэтыя лявацкія СМІ абыходзяць увагай такі феміністычна-зялёны рух, як рух беларускіх нацыяналістаў. Вось гэта сапраўды іхняя такая досыць сур'ёзная хіба. І Вікіпедыі няма пра вашыя гэтыя арганізацыі ўсе. І як вось сярэдняй жанчыне даведацца, што нешта такое існуе? Так все, так они адмыслова это робяць, они адмыслова замінаюць нам, значит, заклікаць вось прывабліваць жанчын свой рух, потым ствараць этой гендернай квоты, каб ніхто з нас не мог прайсці, хоць быць якой колькасцю. І наш з этой інцельскі клуб альфа-сігма самцоў, ён застаецца па-за вялікай палітыкай, ведаеце, па-за вось гэтымі гульнямі пінжакоў, якія просто варушаць лёсамі дзяржаваў, імперій, ну, каранцыйнай радзе, і як бы нам прыходзіцца вось па-за старонкамі гісторыі знаходіцца. Ну, ведаеш, Чырвоная армія таксама не за адзін дзень стваралася, таму у вас усё атрымаецца яшчэ, вось. Ладно, давай відос глядзець. Давай. Ты ж бачыш усё, так? Гук ёсць? Я бачиш, але я не чуєш. The true Rus is Ukraine and Belarus. Ось зараз чуєш? Ці ні? Ні, я тебе чую, я тебе чую. Я еблан. Я не натиснув watch stream. А, Все, треба зараз. натиснути. Так. All know that Давай зараз. Ёсть? О, Ёсть? тепер добре. норм. Так. Добре, ось misinformation, литвинизм, the stronger the influence of the GDL in Belarus, the weaker Russia's presence. English, yo sucker. Нарешті, нормальна мова. History cannot be stolen. Ну гэта то ладно, гэта відавочны пиздёж. А вось як ты ставішся да тэйку, што ВКЛ насамрэч, вось міт гэты нацыянальны пра беларускую ВКЛ, гэта ўсё расійскае цыпсо. Ну, блядь, так і тады і літоўская ВКЛ, это цыпсо і псо. Ну, то бок, тады ввогуле нацыянальнасці-то не было, нацыі там былі, ну, іншымі, скажем, тэрмінамі аперавалі трохі людзі, там по рэлігіі вызначалася, по масці, там, ты хто, як бы, шляхціч ці петух, вось. І, як бы, конечно, ну, тупо разглядаць тую дзяржаву праз прызму сучасных нацый, там, все такое, ну, это, блядь, відавочныя рэчы мяне, элементарныя рэчы, як Занас Станіславович кажа. То бок, ну, ясна, што гэтаму маладому юнаку это можа быць не зусім зразумела, але, ну, так, знаю, калі з такого пункту гледжання заходзіць, то не літоўцам, не беларусам, а тых, каму належала сапраўды ВКЛ, іх ужо даўно няма, все паздыхалі, таму давайте, ну, ввогуле, не пиздзець, хто там кім быў, якім вялікім, а глядзець на тое, што зараз ёсць. А як жа вось старыя ліцвіны? Мне здаецца, ім трэба аддаць усе правы на ВКЛ. Тут так засталося толькі дамовіцца аб тэрмінах, кім, як бы, каго зваць гэтымі старымі ліцвінамі. Ну, конкретно двух чалавек можна назваць, гэта вось Роман Кунігас і Алесь Белы. Я застаў, насамрэч, быў цэлы нейкі такі шыза-канал тых фанатаў Станкевіча, по-мойму. Ну, не Статкевіч. Шыза-канал фанатаў Статкевіча, беларусіяны, так. Які жорстка прасоўвалі, як яны это называлі, хвашызму, беларускую хвашызму, пісалі вось гэтай Станкевіцай, ну, прынамсі, намагаліся пісаць ёй, і яны жорстка вось гэтую Великую Літву форсілі,
Там, дарэчы, УКонтакце дагэтуль можна знайсці іхні паблас, там Велика Літва назывался, ці нешта такое. Потым, ну, калі будзе цікава, не знаю, могу даслаць. Такі, я да чего это все веду, что, ну, это такі, конечно, маргінальны трохі дыскурс, але калі сур'ёзна разважаць, то, блядь, это ввогуле, ну, типа, відавочна, что і беларусы, і літоўцы, яны адзначыліся нехерова так, ну, гісторыя Великого княства Літоўскага, і адмаўляць, блядь, что тым ува ўплыве на эту державу, ну, это трэба быць дэгенератам, мне здаецца, ну, это відавочна, элементарныя рэчы. Іншае пытанне, что там, ну, пачынаюць задавацца пытаннямі, а хто больш аказаў уплыву? Я могу лічыць, это шкоднымі пытаннямі, а, блядь, нахуя нам пісюнамі мерыцца? Ну, як бы, все добра паўплывалі. Крывічамі. Якая разница? Ну, якая разница, хто больш? Это полная хуйня, типа. А навошта? Ну, добра вызначылі, што, напрыклад, латышы больш паўплывалі на спадчыну Великого княства Літоўскага. Что теперь? Это же не значит, что іншие не маюць права таксама в своих подручниках писать про то, что великие литовцы, великие белорусы таксама хуячили войска Великого княства, там, Москалёвых и так далее, и так далее. Ну, то бок. Так, латыши зрабілі больш унёску за літовісаў, гэта, канешне, можа апынуцца праўдай. Ну, я фігуральна кажу. Ну, то бок, мне цікава просто, до якіх высноў ён это все цягне. Типа, ён... А ён вось да якіх высноў цягне, тут ёсць апісанне пад відэа. Тут вось написано, напрыклад, что Совет белорусам. Автор призывает белорусов строить свою национальную идентичность на правде, а не на мифах. Он предлагает опираться на историю Полоцкого княжества, Турова, Магдебургское право городов, роль белорусов в защите ВКЛ от Москвы, но при этом признать, что ядро ВКЛ было балским. Якое ядро? Ядро, яким з гармати хуярили? Дупло Великого княства было балтским. Ну, это типа як казать, что там, не знаю, Киевская Русь — это скандинавская держава, як бы норвежская некая, ці шведская, бо там у іх был князь скандинавам, и пэўная частка армии была скандинавами. Ну, то ёсць і такие, так, ёсць і такие реально аматоры. Ёсць і такія тэорыі, ну просто, ну, і калі сур'ёзна разважаць, ну, это, не знаю, это дзіўна, як мінімум. Я так змягчаю трохі, знаеце, свою рыторыку, улічвайце месцазнаходжанне. Цікава, з чым гэта магло б быць звязана. Так, ну, трэба, як бы, раз уже я тут амбасадор в літоўскай дзяржаве, так, ну, трэба і адпаведна себе паводзіць, так ці іначай. Так, ну насамрэч для сур'ёзных разважанняў і працы мазгоў у нас сёння прысутнічае гэты, як яго называюць-то, Домінікас Чывіліс. Давайте паслухаем яго. People of Kaliningrad, they are not natives, they are someone who... Адразу з казыроў зайшоў, глядзі. Так. People of Kaliningrad. Ну, шариш, это ж типа який панч мой бок якраз таки. Ну, до речі, дивно, що він сказав Калінінград, а не Кёнігсберг. Ось это зауважно московський слід, тобто, чуєте? Так. Тобто, навіть самі люди, які живуть в Калінінграді, шмат хто з їх заве Кёнігсберг, бо це гучить мілагучно, це гучить епічно, а не ёбаное. Що таке Калінінград, блядь, не кал просто. То есть, ну, когда ты гуляешь по Калининграде, это не подобно на Калининград, это подобно, блядь, на Кёнигсберг. Это, ну, там охуенная архитектура засталась немецкая, а не это ебучий совок, блядь, град. Да, по-моему, там хуй да нихуя засталося от этой немецкой архитектуры. Это копиум калининградцев. Не, есть трохи. Ну, ясно, конечно, что яны все, до чего руками своими дотягнулись, обосрали, але, ну, застаецца. Ну, то бок, разумееш, это тысячагадовая культура, тысячагадовая архітектура, спадчына нельга пры ўсіх намаганнях саўка, это нельга так хутка і так просто знішчыць абсалютна. Таму, але яны спрабуюць так. Так, калининградцы просто так не здадуцца. 100%. Яны ператвораць Кёнигсберг у Калининград калі-небудзь. One day. Так. Ладно, давайте далей. Territory.
We can give as an example the Belarus itself. People who don't know their identity in true form. Most of them think that their identity have been stolen by Lithuanians. I'm not provoking Belarusians. Вось гэта таксама досыць сумнеўны тэйк наконт таго, што большасць беларусаў думае, што іхнюю ідэнтычнасць скралі літувісы. Па-мойму, Так, большасць блядь. беларусаў яна не думае на такія тэмы. Я просто ну, уявляю, як реально сидять бабруйську, там, блядь, некие школьники, студенты, думают, як уже там, блядь, литовисы-то пиздить наши истории, что-то робить там мы будем. Да, звичайно, всем похуй-то, блядь, в Беларуси. Ну, ніхто, на жаль, ці на щастя, особливо не думає. Ось вони більше, мені здається, про Росію думають, як там ебаные американцы заминают нам великую империю побудовать назад. Это больше реалистично звучит. Ну, магчыма, вось у Бабруйску акурат жывуць падпісчыкі твае беларусіяны. Яны могуць нешта такое падумаць. Не? 100% неким вот таким силовым ведомстве, я думаю, знойдутся такие мои подписчики. БРСМ, зноў ж таки. Так, так. Тут, дарэчы, я Самы толькі наш. зараз заўважыў, я думаў, што гэта сцяг Арменіі, а гэта, паходу, літувійскі сцяг. Цуды нейкія. Так. Дарэчы, гэта стол таксама. Я думаў, што гэта... Тыпу, ведаеце, такія ёсць татамі, ці як іх назваць? Кладуцца, карацей, у спартыўных залах. Маты, ці як гэтая хуйня. Карацей, там, дзе можна ўпасці, там кладуцца гэтыя мяккія хуйні, вось падобна. Быццам бы вось подставили просто и поклали, повесили сверху армянский стяг. What I am doing is self-defense. Let's not confuse the consequence, Блядь, ты reaction. просто, ты разумеешь, ты прадбачаешь думки. Вось толькі ты про татамі сказал в спаборніцтве, і он каже, what I do and it's self-defense. Ну, все, пасуе. Так, а магчыма, на яго просто мы ж бачым толькі, вось, ведаеш, тое, што мы бачым, заўсёды вырашае камера, там і монтаж. То бок, магчыма, на яго просто па-за кадрам накіравалі ствалы людзі, вось, сабраліся гэтыя страшныя беларусы, усе, і просто цэляць у яго з дробавіка. І ён в гэтай лекцыі спрабуе іх просто вось, змяніць іхнае меркаванне, каб яны адумаліся, каб яны перасталі здзейсняць геноцид літувісаў, нарэшце. Так, и своими кривичами целить его. Я казал классик, если вокруг тебя куча стволов, значит, ты гуляешь в парке. Вот и все. Ну так, ну так. Значыць, ты на лекцыі пра лісвінізм. With the effect. It is Belarusians who are spreading disinformation and propaganda, and it is Lithuanians who are countering and dismantling it. How can we focus, how can we unite with people who deny our Israel state? Чекай, можешь трохи назад перевернуть? Я нихуя не зрозумів ще раз його тейку зараз. Що там, Belarusians, Lithuanians, ще раз. It is Belarusians who are spreading disinformation and propaganda, and it is Lithuanians who are countering and dismantling it. Карацей, беларусы распаўсюджваюць прапаганду, а літувісы вымушаныя бараніцца ад яе. Не, ну это абсолютно, блядь, не пропагандистский тейк, абсолютно не черное и белое, то бок наша святая истина, правда, их брудная, хлусливая, блядь, лжа. Як там, Ільга. Не, Ільга, гэта іншае. Ты блытаеш. Так. Ільга, Ну, разумею, гэта... щоб, ну... Ільга гэта універсальная лаянка цяпер на наших стрымах. Ну, то бок, калі казаць памяркоўна, то это не професійна, это не компетентна, а по-доброму это просто, ну, пропаганда ебучая. Ну, вось і все. А хочаш дэбаты вось паміж ім і табой? Ну, я б хацеў паміж табой і ім, бо я... Не, ну я-то жыву, дзе мяне вашыя гэтыя справы малых народаў не атычацца асабліва. А табе, мне здаецца, было б цікава паразважаць, так высунуць якія-небудзь тэйкі, зрабіць некалькі нападаў на безабароннага літувіса, накіраваць на яго свой крывічы, магчыма, спусціць курок, так бы мовіць. Так, так, ну, я, знаешь, зараз на фоне апошніх вось падзей, що я тебе писал, я такой, что не трэба, а то адпачынак.
Ну, гэта ты дарма, я б на тваім месцы падумаў над такой прапановай. Хаця, магчыма, ён не пагодзіцца, таму тут як бы у мяне ж няма ніякага кантакту. І хутчэй за ўсё ён, як і любы паляшук. Прынамсі, калі не па паходжанні, то па ладзе мыслення ён пра маё існаванне не ведае. А калі і ведае, то хутчэй ненавідзець і хоча, каб я як мага хутчэй зільгануўся на сваіх трансляцыях. Ну, я все одно, нават пры тым, што вось, скажем, што і мяне закранула, і, скажем, шмат кого закранула, я цягну лямку, знаеш, прынамсі, не нашкодзь. Прынамсі, не нашкодзь. То бок, ну, я все одно вось гэта пратрымліваюся лініі, што трэба дээскалацыю спрасоўваць, наколькі гэта магчыма. Бо, ну, як бы, все одно, знаеш, сілы не раўны, і маем, што маем, я так скажу. Так, лепей не скажаш. Давайте тады далей. How can we focus, how can we unite with people who deny our history of state, our identity, who echo Russia's disinformation narratives? If I am playing Russian games, then that's logic. Ukrainians are also playing Russia's imposed games. The only difference is that I bury this in informational war. Вось тут про Украіну я наогул ніхуя не зразумеў, пры чым тут Украіна. Ну, напрыклад, вось Украіна, калі яна кажа, што Вялікае княства Літоўскае было у тым ліку часткова іхняй дзяржавы, гэта азначае, што яны граюць на руку Расіі, ці што? Неясна зноў. Для мяне ўвогуле не зразумела, як вось гэтыя літоўскія, як вы іх назваць, ну, шавіністы, давайте просто будем, ну, просто называть рэчы сваімі імёнамі, як у іх ужываецца шмат у каго, типа, святая такая падтрымка абсалютна адданая украінцаў, і пры гэтым вось ненавісць да гэтых всіх беларусаў, якія там, не знаю, прэтэндуюць на частку спадчыны ВКЛ, пры тым, што украінскія гісторыкі пераважна, вось, ну, гэты там комік плюс гісторык, шоу тыпу, ці больш такія акадэмічныя таксама людзі, яны прытрымліваюцца якраз такі в значнай ступені славянскай тэорыі, што як бы ВКЛ, то значнай ступені славянскай пераважна, ну, беларуская дзяржава, як бы яны ніхто не зноў жа не адмаўляе літоўцам, балтам, да, што іхні ўнёсак значны, вялікі, хай там можна нават типа пераважны, хай там, окей, добра. Але, ну, тое, што ён кажа, вось гэтую дрысню, что типа белорусам там близко не стояло, ну, нечто там под ногами блудились. Белорусов близко не стояло. Ну, Кривича там, блядь, это... Ну, это ж полная лохта. Для меня это не зразумело, абсолютно. Не, ну, магчыма, гэта не зразумела, таму што ў яго літовіскі акцэнт просто ебануты. Ну да ладно, давайте далей. No, I do not want to humiliate the Belarusians. Unfortunately, Belarusians, in many cases, have done it themselves. I want Belarusians to start constructing an identity that is strong, authentic, and not based on Russia's disinformation. And if Belarusians do not like that, it is not their ancestors who founded the Grand Duchy of Lithuania. And if they do not like that their ancestors were forcibly incorporated into that state, well, it is definitely not the Lithuanian part. Closing remarks and then... Я ахуеваю вось гэтых тэйкаў. Ну, я не першы раз это чую, што нібыта вось гэтыя все літвінізмы, вось росказні пра спадчыну беларускую ВКЛ, гэта прыдумалі ў Крамлі для того, каб як бы потым рукамі беларусаў змагацца супраць літоўцаў, ціснуць на іх ідэнтычнасць. Я думаю, блядь, ну, ёбаныя дэгенераты. Вось я спадзяюся, некаторыя літоўцы зараз, ну, там будуць пераглядаць, можа, твой стрым, каб да чагосьці дачапіцца. Наадварот, блядь, вы просто подумайте, трохи, ну, анализ включите своего головного мозга, ёпта, что калі белорусы будут ориентоваться на спадчыну Великого княства Литовского,
а не на спадщину ебучей Москвы, там, Российской империи, Саука ебучего, то наадварот, яны стануць вашими союзниками, вашими поплечниками, якія будуць плечо ў плечо стаять супраць вось гэтай зграі усходняй. Бо ёсць, на жаль, ну так сталася, ну просто примите это, блядь, факт, что ёсць вось такі цивилизацыйны выбор зараз стаіць перед беларусамі, або вось ВКЛ, або ебучая Россия. Ну, третьего не дадзена и ближайшим часом не заспаўнится этот сенс. И, блядь, лепей, мне здаецца, это відавочна, блядь, что для літоўцаў хай это будзе лепей ВКЛ. Иначе сапраўды, калі беларусы абяруць Россию, то попруть ебучие танки с чырвона-зелеными стягами, попруть миллионы белорусов на эту бедную Вильню, и тады будзе ўсім хуёва. Бо их банально больше. Это трэба мець на увазе. Их банально больше. Ну, насамрэч, я б на гэта трошки іначай паглядзеў, таму што вось гэтае пужанне бясконцае страшнымі беларусамі, яно павінна нібыта засноўвацца на тым, што беларусы неаднаразова ў гісторыі ўжо паказалі, што яны прадпрымалі нейкія спробы захапіць там Вільню або хаця б якія-небудзь невялічкія вёсачкі на мяжы умоўнай Беларусі і умоўнай Літвы. Ну, тады яшчэ такіх падзелаў не існавала, скажем, ну, якога-небудзь пачатку 20-го стагоддзя, а пазней ты, у прынцыпе, пра гэта асабліва гаворкі нібыта і не ідзе. То бок, уся рыторыка засноўваецца выключна на тым, што хтосьці лічыць, што ВКЛ была славянскай у значнай ступені дзяржавай. І тут ужо нават у гэтай лекцыі паказваўся нават Марзалюк, паказваліся ягоныя тэйкі, і нават людзі тыпу Марзалюка і нават людзі па тыпу Лукашэнкі ніколі не выказвалі тэйкі наконт таго, што Вільню трэба вярнуць у лона беларускай культуры. Такога проста няма, блядь. І ён, па-мойму, на моей памяці, вось я не памятаю канкрэтна, каго ён паказваў тут і Цапкалу, і Пазняка, і Владзіміра Арлова, і Краўцэвіча, каго ён толькі тут не сабраў. Ну, то бок я нагадваю, што Лукашенко з пункту гледжання літувісаў, вось такіх турбалітувісаў, як персанаж на экране, ён з'яўляецца таксама лесвіністам. То бок у іх там Пазняк, Цапкала, Лукашенко, Дорошенко, блядь, гэта ў адным шэрагу прозвішча. Але ну, я вашу увагу звяртаю на тое, што нават людзі, якія датычныя да фармавання дзяржаўнай беларускай павесткі, дзяржаўнай беларускай прапаганды, такія як Марзалюк, такія як Лукашенко. Я шчыра кажучы, я сумняюся нават, што Азаронак калісьці казаў, што Вільню трэба вярнуць у Беларусь. Я могу памыляцца зараз, але я гэта дапускаю, што нават Азаронак, блядь, ніколі гэтага не піздануў. Пры тым, што ён, у прынцыпе, то не тое, каб вялікі аматар ВКЛ. Неяк так. Тут, дарэчы, пішуць, пачакай, я тут яшчэ ў чаце прачытаю паведамленне. Жмудам прасцей казаць, што рутэнская мова – гэта украінская, каб не казаць пра беларусаў увогуле. Украінцы для іх такім чынам зручны займеннік. Я што вось хацеў выказацца, так, дагонку, што яны, тым ліку, вось гэтай выступоўцы аматары паразважаць, што мы там прасоўваем чекісцкія, ФСБшныя, КГБшныя наратывы, і ўсім таксама варта задумацца, а яны, ну, хіба, блядь, не займаюцца тым же самым, гуляючы вось пад дудку, ствараючы, ну, на пустым месцы канфлікт паміж дзвюмя нацыямі, у якіх, в прынцыпе, абсалютна нахуй няма адзін да адной прэтэнзіі. Просто няма. Мы, як бы, блядь, всю гісторыю разам стаялі плечо-плечо і воевалі супраць вонкавых пагрозаў. І нават не так даўно это было, ну, то бок, мінулым стагоддзі. Не было ніякай праблемы, пакуль вось не пачалі ўкідваць гэта звонку, і пакуль самі ж літоўцы, і некаторыя, так, нельга адмаўляць, і некаторыя беларусы, не пачалі разганяць. То бок яны самі варушачы вось это все дерьмо, самі спрыяюць гэтай стратэгіі чекістка, фейсбоўская і гэтак далей. Для іх, ім чамусь у галаву не закрадаецца такая ідэя.
Не, ну глядзі, тут жа нібыта дыскусія адбываецца на акадэмічным узроўні. То бок галоўная прэтэнзія гэтага чалавека, як ён будуе свой гэты лагічны ланцужок, што вось беларусы яны распавядаюць аб тым, што ВКЛ гэта пераважна славянская дзяржава, у якой літувісы займалі нейкае маргінальнае палажэнне. Потым з гэтага робіцца выснова аб тым, што беларусы лічаць тэрыторыю Літувы і ў асаблівасці Вільню гістарычнай спадчынай вось Беларусі. Адпаведна, з гэтага робіцца выснова аб тым, што Вільня або там нават цэлая тэрыторыя Літувы павінны зрабіцца часткай тэрыторыі РБ. Вось. І нібыта вось гэты тэйк аб тым, што вялікае княства літоўскае пераважна было славянскай дзяржавай, для гэтых людзей з'яўляецца самым важным. Таму што ўсё астатняе па іхняй логіцы проста вынікае з першага тэйку, з першага аб тым, што ВКЛ гэта пераважна славянская дзяржава. Ой, з майго пункту гледжання праблема проста ў тым, што, па-першае, беларусы і літувіцы гэта ўсё творы 20-го стагоддзя, як максімум насамрэч. То бок тое, што сучасная літувіцкая дзяржава кажа, што ВКЛ гэта, што наадварот скажу, што яна, гэтая сучасная дзяржава, з'яўляецца пераемніцай сярэднявечнай дзяржавы ВКЛ, гэта проста, гэта настолькі ж далёка ад праўды, як і тое, што беларусы сучасная нацыя, або, каму не падабаецца слова нацыя, сучасная дзяржава, мае хоць нейкае дачыненне да тых інстытутаў, на якіх будавалася вялікае княства. Але апусцім гэты момант, для іх важным аспектам з'яўляецца тое, што менавіта балцкія князі заснавалі гэтае самае ВКЛ. Мой тэк тут заключаецца ў тым, што ядром трэба лічыць не тых князёў, якія заснавалі вялікае княства літоўскае, таму што сёння ўжо прыгучаў прыклад, напрыклад, з Руссю, з тымі скандынавамі, якія прыехалі валадарыць на гэтую тэрыторыю, і з цягам часу проста русіфікаваліся. Хаця, хутчэй, тут трэба казаць не пра тое, што яны русіфікаваліся, а яны русіфікавалі ў пэўнай ступені Русь, таму што сама назва Русь мае скандынаўскае паходжанне. Але культура засталася менавіта мясцовая. І ядром Русі была усялякая там знаць, карацей, князі, там іхняя дружына, усе людзі маёмыя, усе людзі, якія прымалі рашэнні, такая сярэдняя кляса. Там, вядома, былі княствы, у якіх князь большую ролю адыгрываў, там, скажем, Уладзімірскае княства. Былі там больш такія гандлёвыя княствы, як гэта Наўгародская. Былі больш эгалітарныя такія проста, якія на шляхту абапіраліся умоўную. Гэта тады яшчэ не называлася шляхта, але прынамсі была проста такая прастойка людзей. Гэта вось хутчэй там можна сказаць пра полацкае, пра паўднёвыя ўсялякія княствы. А пазней, калі мы кажам ужо менавіта пра ВКЛ, ролю гэтай сярэдняй клясы займала шляхта. І хаця яна складала там максімум 20% насельніцтва, гэта было менавіта што ядро, менавіта тая частка людзей, якая займалася дыпламатыяй на міжнародным узроўні, якая галасавала падчас соймікаў і соймаў, якая валодала зброяй, карацей кажучы, якая ўплывала на жыццё гэтай сярэднявечнай дзяржавы. Не тыя людзі, якія заснавалі, таму што яны заснавалі, там іхнія дынастыі праіснавалі некаторы час, і ўсё, нахуй гэта ўсё памерла. Потым галоўным чынам там палякі усялякія княжылі, і наогул там шведы і іншыя педаркі. Вось гэтым ядром, гэтым сэрцам, якое білася, гэтым сэрцам, якое білася і якое забяспечвала умоўнай такой крывёю, гаворачы метафарычна, усю дзяржаву, была шляхта. А шляхта складалася пераважна менавіта з мясцовага славянскага насельніцтва.
Вось і на мой погляд, калі літувісы гэта адмаўляюць, яны просто страляюць сабе ў калена, таму што яны спрабуюць яны спрабуюць выставіць свой народ такім, якім ён гістарычна не з'яўляецца. І функцыі свайго народу гістарычныя, якіх не існавала. То бок, чаму ВКЛ было паспяховай дзяржавай, як і Русь, дарэчы, адносна паспяховай, канешне, але так ці іначай. З майго пункту гледжання менавіта праз тое, што стваралі гэтую дзяржаву балты, людзі ваяўнічыя, людзі з моцнай такой кансерватыўнай культурай, якія менавіта што і займаліся набегамі на розныя усялякія пасяленні, іх рабавалі і вось на гэтым і жылі. Адпаведна, яны ніколі не займаліся там будаўніцтвам гарадоў, яны не займаліся пісьмовасцю, гэта проста было ваяўнічае такое угрупаванне. А у славянаў наадварот, у іх атрымлівалася заўсёды ў гарады, там у пісьменнасць, ну асабліва калі хрысціянства прынялі. Але пры гэтым, неяк хуёва атрымлівалася ваяваць. Вось, гэтая раздробленасць бясконцая, хтосьці там хоча перацягнуць на сябе ўсю ўладу, хтосьці хоча, патрапіць пад уплыў знешніх гульцоў. Карацей, раздрай. Вось палітычная ўлада, стварэнне дзяржавы і там вайна, гэта не тое, каб прэрагатыва славянаў. Адпаведна, калі спалучаецца вось гэты балцкі субстрат з славянскім, у нас атрымліваецца дзяржава, у якой народы, якія яе складаюць, а там пазней дадаваліся яшчэ і татары, і людзі, якія беглі з маскоўшчыны, і там частковыя немцы і габрэі, гэта ўсё народы, якія просто дадавалі свае нейкія фішкі. Вось хтосьці закрываў прабелы, якія, скажем, у нас ёсць, або мы закрывалі прабелы, якія былі ў тых жа балтаў, у тых жа там татараў і гэтак далей. І адпаведна гэтая мультыкультурнасць людзей, якія толковыя рысы прыносілі ў культуру ВКЛ, яны і забяспечылі існаванне гэтай дзяржавы на працягу 5 стагоддзяў. Вось з гэтага пункту гледжання я не пагаджаюся ані з літувісамі, ані з літувіскімі нацыяналістамі, ані з беларускімі нацыяналістамі, таму што канцэпцыя нацыяналізму, яна нібыта павінна ствараць такі нацыянальны міт, які распавядае аб народзе як аб адзінцы абсалютна самастойнай і універсальнай. Нібыта у яе ўсю гісторыю абсалютна ўсё атрымлівалася ахуіцельна. Гэта, мне здаецца, шкодным наратывам. Вось, я не ведаю, што ты думаеш на гэты конт, але мае думкі прыблізна такія, і крытыка моя асноўная сыходзіць з такіх пазіцыяў. Ну, ты там закранаў, я караценька просто скажу, што вось яны намагаюцца зрабіць са сваёй там нацыі, са свайго этнасу тое, чым ніколі яно не з'яўлялася, і як бы, ну, то бок, карацей, яны спрабуюць стварыць той самы ўжо заўважаны, это бой нацыянальны міф, і нібыта не было б з гэтым праблемы, то бок, ну, ясна, што кожны хоча зарабіць вось сябе вялікіх крывічоў, драчыць на іх, потым абмазавацца імі, так што яны там былі героямі, всіх перамагалі, як бы, ну, няма праблем, все, в прынцыпе, гэтым займаюцца, няма асаблівага выключэння, просто давайте не гэта рабіць, не шукаючы і не ствараючы ворагаў з тых, там, ну, з таго, што там, дзе іх няма. З беларусаў, навошта, для чего? Ну, рабіце вы свой міф, ну, давайте неяк дамовімся на пераправе і не будзем адзін аднаму замінаць. Ну, нахуя вось гэтай ствараць канфлікт нікому не патрэбны абсалютна, ні нам, ні ім. Вось гэта не ясна. Ну, на мой погляд, гэта акурат заканамерна. На мой погляд, нацыяналізм, ён па-іншаму не існуе. То бок нацыяналізм, ён абапіраецца на менавіта гэтую універсальшчыну, на абсалютнае права на гісторыю на той тэрыторыі, на якой гэты самы нацыянальны праект ажыццяўляецца. Адпаведна, ну, не можа быць больш аднаго нацыянальнага міту ў рамках адной дзяржавы. Адпаведна, вось чаму, напрыклад, у іх няма канфлікту з украінцамі, на мой погляд, таму што яны з імі не мяжуюць. І вось там гісторыя ВКЛ,
праходзіць по Украіне там толькі пастолькі паколькі, то бок бляха украінскія землі то ў складзе ВКЛ колькі там знаходзіліся, ну пару стагоддзяў, мабыць, ну 3 там, не ведаю, калі там было далучэнне галыцка-валынскага княства да ВКЛ. Мабыць, хтосьці ў чаце падкажа, я не гісторык. То бок у украінцаў асноўны дрочь адбываецца на казаччыну. Адпаведна, пра ВКЛ, ну гісторыкі могуць узгадаць нешта такое. Асноўны нацыянальны міт гэта ўсё ж такі казаччына, ну і там 20-е стагоддзе таксама. Русь. Ну, Русь таксама, так. Але зноў ж такі літувіцы нічога супраць Русі не маюць. Яны лічаць, што ў нас такі павінен быць нацыянальны міт. Вось. А на ВКЛ толькі яны маюць права. І я шчыра кажучы не бачу, як можна спалучыць два нацыяналізмы у гэтым сэнсе. Гэта як спрабаваць спалучыць польскі нацыяналізм з расійскім нацыяналізмам. Гэта проста не працуе. Або беларускі нацыяналізм з расійскім нацыяналізмам. Зноў ж такі. Не трэба спалучаць проста, ну, разумееш, заўсёды можна дамовіцца, вось я пра гэта кажу. Дамовіліся ж, скажам, пазняк з іхнімі тадышнімі кіраўнікамі, нібыта паразумеліся, ну, чаму, блядь, зараз? Ну, я разумею, чаму. Просто дамоўленасці, яны адбываюцца, калі у цябе ёсць пазіцыя сілы. Ну, пазняк, калі дамаўляўся, ён усё ж такі дэпутатам быў. Зараз ніхто, блядь, пазняка слухаць-то не будзе, яны наадварот яго атакуюць. Ну ясно, ну я про то, что ты знаешь, тым больш нават гэтая вся ситуация, іхні вось гэты канфлікт, тым больш он такі мерзотны, такі гідкі, што яны вось разумеюць, што зараз ім ніхто не ў стане адказаць. Хтосьці там запалоханы, камусьці просто не да таго, што няма дзяржавы, якая можа абараніць нашы інтарэсы, што мы і так забітыя, там выгнаныя, пазбаўленыя сваёй дзяржавы. І яны, вось бачаць, што, знаеш, аслаб іх калішній саюзнік, і давайте мы ему нахуй ще по голове дамо з нагі, блядь, так, каб ён яшчэ не падняўся ніколі. Ну, бок гэта настолькі з гістарычнага пункту гледжання, ну, гадка, що, ну, пиздец, не знаю. Я это не могу зразумець. Ну, я разумею, што людзі, як бы нацыі, там, дзяржавы не жывуць па нейкіх рыцарскіх законах, блядь, некая ж мусіць быць межа, ну, некая, ну, не знаю, цвярозасць глузду. Тут я не адчуваю, шчыра кажучы. Ясненька. Тут у чаце пішуць: беларусы маюць на ВКЛ куды больш правоў. Гэта былі нашыя гарады, мова, культура, людзі. Колькі жамойцкіх харугваў было пад Грунвальдам. Так, ну давай разбярем по парадку табой напісанае. Па-першае, што за такія правы, блядь, на ВКЛ? Што як это, ў прынцыпе, павінна быць рэалізавана? Я не зусім разумею. То бок, калі ты лічыш, што сучасная беларуская дзяржава пераняла ад ВКЛ хоць якія-небудзь, хоць адзін, блядь, інстытут палітычны, то ты моцна памыляешся. Там хтосьці мне можа сказаць, што Беларусь пераняла інстытут монархізму, таму што Лукашенко гэта такі монарх, але я ўжо неаднаразова тлумачыў на трансляцыях сваіх. Так, у мяне нешта з камерай здарылася на секунду. Окей. Я ўжо неаднаразова тлумачыў на сваіх трансляцыях, што Лукашенко не монарх, таму што яго абралі на дэмакратычных выбарах. Вось. Але калі там пра гарады, пра мову, пра культуру, пра людзей, зноў ж такі, мова была трошкі іншая, чым цяпер. Гарады я ўжо, блядь, в прынцыпе-то маўчу. Культура была іншая. Людзі ў значнай ступені таксама. Савок тут нам не дапамог. І расійская імперыя са сваім ахуіцельным субстратам дапамагла. Ну а пра харугвы пад Грунвальдам я ў прынцыпе не разумею, чаму гэта павінна быць нейкім крытэрыем, чаму менавіта гэтая бітва пад Грунвальдам павінна вырашаць, хто мае права на спадчыну ВКЛ, а хто не мае. То бок у рамках нацыяналізму, калі мы разважаем пра нацыянальны міт, на спадчыну ВКЛ можа прэтэндаваць абсалютна хто заўгодна, калі ў яго ёсць на гэта рэсурс. То бок, калі мы разважаем у гэтым ключы, то гэта, ў прынцыпе, не спрэчка акадэміцкая, гэта спрэчка выключна палітычная. Вось у каго больш
больш яйкі, той і ВКЛ, той і Літвін сапраўдны. А калі мы пра акадэмізм разважаем, то ну, хуёвыя тэйкі яны гучаць з абодвух бакоў, на мой погляд. Ну, ты можаш так сам адказаць. Як Дональд Трамп разважыць, вырашыць, таго і будзе ВКЛ спадчына. Так. Ну, ВКЛ, калі б у палякаў было дастаткова рэсурсу, яны маглі б сказаць, што ВКЛ гэта проста частка Польшчы. Там Расія можа сказаць, што ВКЛ гэта проста такая заходняя Русь, а Расія гэта Русь, адпаведна ВКЛ гэта, блядь, частка Расіі. Там украінцы, калі увойдуць у свой нейкі прайм, казацкі таксама змогуць сцвердзіць, што вось глядзіце, у нас нацыянальны міт будуецца на казачыне. А ведаеце, як шмат было казацкіх рухаў на тэрыторыі сучаснай Беларусі? Блядь, і ўсё, і далучаем Беларусь да Украіны замест Крыму. Дарэчы, гэта вось было б сапраўды забаўна, калі б Беларусь вярнулі ў Украіне замест Крыму і Бімбасу. Я б нават тапіў за гэтую хуйню на сваіх трансляцыях, чаму б і не. Так. Не подказываем. Расейцы маюць на РБ куды больш правоў. Гэта былі нашыя гарады, мова, культура, людзі. Колькі беларускіх харухваў было пад Берлінам. Да, это добра было. Мозговы суп подписаться. Єбалт 250 років Укрземлі були в ВКЛ в середньому. Ну, вось, а казаччына колькі існавала? Давайте так само падлічым. А Польшча колькі займала па часе гэтыя тэрыторыі? Так, і пішуце той на всі. Ну так, не ўсе тэрыторыі, то бок там усходнія. Яны некаторыя наогул ніколі не ўваходзілі ў склад ВКЛ. Там татары усялякія жылі. А есть же это прикол, что яны ж там кажуць некаторыя там, ну зусім уже мазаічныя літоўцы, что статуты ВКЛ былі напісаны там на украінскай мове. Так, гэта не тое, што маргінэс нейкі, гэта сапраўды у іх. Вось ты калі паглядзіш, адчыніш які-небудзь артыкул на Вікіпедыі пра статуты ВКЛ, там будзе хутчэй за ўсё напісана, што статуты былі напісаныя на стараўкраінскай мове. Вось. Не, ну, так ось реально наслухаешься, ну, або ісці піць гарэлку, або, ну, просто асацыявацца з рускім і ісці, блядь, на СВО, ну, вось і ўсё. Ну, гэта гарэлка, это наогул цывілізацыйная межа па Алесю Беламу, паміж старалітвінамі і беларусамі. Таму, як бы... Магчыма, гэта і ёсць мэта усіх гэтых лекцыяў пра ліцвінізм, каб нарэшце мы ўсё ж такі вярнуліся ў лона цывілізацыі водкі. Так. Так, пішуць, дай бог, не дай бог, я ўжо не разумею, пра што гэта, пра водку, ці пра Грунвальд, ці пра, блядь, пра крывіча беларусіяны, я згубіўся. Удакладняйце, калі ласка, калі пішаце. Вось, а мы давайте далей відос будзем глядзець. Closing remarks. Вось, па ходу лекцыя падыходзіць да свайго лягічнага завяршэння. Belarusian national revival has been misled and instrumentalized in Russia's hybrid war against the West, in particular Lithuania. Russia is very much succeeding in its goal of sowing discord between Belarusians and their potential allies. The history of Grand Duchy of Lithuania cannot suffice. Мне падабаецца, як ён чытае сваю прэзентацыю, просто, блядь, ахуенна, просто 10 з 10. І який алкоголь Ярик любить розпивати? Клас. Вось. Але літовійський квас я б не раіў піць, там столькі цукру, што адной бутэлькай такога квасу можна забіць 40 палешукоў. Я б паасцярожней быў.
ёсць адзін, я згодны, што ў сярэднім так, маргінет цалкам мае рацыю, але ёсць адзін, называецца дундуліс, шкляной бутэльцы такой. Дундуліс такой. Вось, і ён вельмі смачны. У Лідлі прадаецца, звычайна. Але агулам так, ну кал, салодкі. Так, у мяне нешта дундуліс зачасаўся, прабачце, трэба. Ой, пачасаць. Зліпся з крывічом. Так. Дундулісы зліпліся з крывічом. Вось, пішыце плюс у чатцы, для каго же за. Вось ідзеш ты просто па горадзе або выступаеш на якой-небудзь прэзентацыі, просто дундуліс як прыліпне да крывіча, а яны разам яшчэ да нагі прыліпнуць, і як не паварушышся, як не пасунешся, усё, блядь, кудысьці, дзесьці прыціснеш свае інструменты плавыя. Вось гэта, блядь, просто пошасць нейкая. Так. Need of Belarusian national revival, unless Belarusians are relying on just disinformation. And if Belarusians do not lie, this is a very interesting and important conundrum. If Belarusians do not lie, then what kind of story do you tell yourself? With a bahona and sword of a second-class citizens who have been conquered by far fewer Baltic Lithuanians? No, of course, I'm putting a very dark shade on this. But in general, this is it. Ахуенна. Пішуць, гэта вы яшчэ літувіскі творог не частавалі. Вось мне неяк прапанавалі, дык я нібы пяску пажраў. Блядь, а навошта есці літувіскі творог з крывіча просто з гэты сыры? Я не разумею. Ты з языка зараз сцігнуў у мяне. Так, творог літувіскі сцягнуў. Не вось гэты ахуительны славутыя бітвы, дзе балты перамаглі беларусаў. Так. Тут, дарэчы, былі ахуительныя тэйкі наконт таго, што гэтыя русінскія княствы, там полацкая, усялякая... Ну, полацкая тады ўжо хутчэй за ўсё ж не існавала, па ідэі там былі асобныя віцебская, Менская, які там былі, то я не памятаю, калі стваралася ВКЛ. Ну, тады яшчэ просто каралеўства літоўскае. А у іх такія тэйкі, што гэтыя землі славянскія, беларускія умоўна, былі далучаныя нямірным шляхам. А чаму нямірным? Таму што балты ціснулі вось на нашых князёў і вымушалі іх мірна далучыць свае тэрыторыі. То бок, гэта не мірна, таму што быў ціск, разумееш? Вось калі б ціску не было, калі проста самі прыйшлі і аддалі ўсе свае тэрыторыі, тады гэта было б мірнае. А так, зноў гэтыя беларускія гісторыкі абасраліся. Я не знал, что Польша завоевала Великое княжество Литовское при створении Речи Посполитой. В битве. Так. Вось у бітве, блядь, пад Любліным у 1569 годзе гвалтоўна ВКЛ далучылася да Рэчы Паспалітай двух народаў. Гэта так, гэта трэба ведаць, гэта класіка. А потом до Европейского Союза так само, европейцы перамаглі, блядь, губами. Літув. Не, ну літувісы скажуць, што яны абсалютна добраахвотныя, і ў прынцыпе гэта можа быць праўдай. Так, в прынцыпе, можа быць праўдай. Толькі яны могуць добраахвотна далучацца. Гэта так, гэта праўда. Вось яны ўзялі і добраахвотна далучыліся да славянскіх княстваў. Дарэчы, вось сапраўды, калі мы недобраахвотна да іх далучыліся, то атрымліваецца яны добраахвотна, таму што яны ж праявілі ініцыятыву, правільна? Ну так. Ну вось і ўсё. Мы далучылі мірна балцкае гэтае княства. У чым праблема? As I have mentioned before, I have addressed Belarusian organizations and asking them to reaffirm certain statements that are foundational
of the history of Lithuanian statehood and А рух беларускіх нацыяналістаў атрымліваў паведамлення ад гэтага гаспадзіна? Ад гэтага Спытаць пана? забылі, як звычайна. Забыць Ясно. спыталі. Ясно. Lithuanian Шкада. identity and denounce certain individuals. I provided them evidence, I provided them communicational guides, and I got zero response. Вось from- як жа добра, што літувіцы напісалі нам беларускую гісторыю. I had some response, that's a fact, but there are none who actually did that. Why? Because they believe that shit. Because that shit is integral part of their identity. If Belarusians want to find a great and powerful Belarus in the Так past, дзе гэтыя тэйкі, дзе гэтая беларуская гісторыя вачыма сапраўдных літувіцкіх гісторыкаў? Я нешта не пачуў. У чаце пішуць... Не, ну вось, Ага, што? ну вось ён зараз і пакажа нам, походу. Ну хуй ведае, тут ён пачаў: if you want to find a great and powerful Belarus in the past, the most likely it's... окей, зараз походу справді будзе, я просто не дачытаў. Пішуць у чаце: коли Ярік одружиться і заведе діточок. Калі будзе больш спрыяльная сітуацыя, ведаеш, тут як бы, не знаю, ну, як бы калі з весельем, то еще ладно, можна яшчэ падумаць, но уяві дзяцей зараз, я заспаўню, хуяк, як ракеты паляцяць, і все, як бы, і ім воевать прыйдзецца, а мне што, на дроны збіраць для іх, ну, як бы, такое сабе. Так, то толькі ў вольнай Беларусі будучыні, у Ярыка будуць дзеці. Так, варта нагадаць, што яны ўзялі і добраахвотна далучыліся да СССР у 1940-м. Ну, слухай. Не, так тут же не пра добраахвотнасць гаворка ідзе, а пра мірнасць. То бок беларускія гісторыкі, яны заўсёды кажуць пра мірнае далучэнне. Прынамсі, ну, калі мне памяць не здраджвае. Ці, магчыма, я памыляюсь, я не ведаю. Вось это Каваляўскас, я потым, дарэчы, таксама забыл, выкладу на канал ігоную лекцыю, там мы запісалі, і ён казаў, што насамрэч літоўцы вось гэты перыяд пасля першай сусветнай, яны вельмі спрыяльна, шмат хто ставіўся да саўка, вось глядзелі так даволі, вочки там заглядалі, яны ж запусцілі спачатку добраахвотна, сапраўды добраахвотна дзесяткі тысяч савецкіх салдат, і потым, калі спатрэбілася акупаваць Літву, уже не трэба было нічого рабіць, бо уже все, войскі ўжо стаяць іх, ну як бы, а хто ім будзе супрацьстаяць, і все так добраахвотна сапраўды далучыліся. Я б на твоім месцы вось пасля такога спічу сказаў: асуджаю. Осуждаю, конечно, это полный круг. Так, это, так. ну, я, типа, это ён сказал. Я абсолютно Так, не разделяю. гэта ён мяне зараз Так, працытаваў, так. Так, ну, ён сессии Вильюс Каваляўскас. Ён так забанены на тэлебачанні літоўскім, як бы, ну, пад его слоў. Так что ему уже горш не будзе, хутчэй за ўсё. Ён яшчэ казаў, што незалежная Літва ў 90-е гады, яна з'явілася такім же самым чынам. Але я, конечно, таксама асуджаю, просто пиздец, такога быць не магло. Каб літувіцкія камуністы падсмоктвалі Маскве і ім дазволілі стварыць незалежную дзяржаву, я такое нават у страшным сне не магу уявіць. Здавалі сваіх партызан, лесных братоў, ну, як бы, всякое было. Казкі, вы гэта ведаеце зборнік балтскіх казак, старадаўнія літувіцкія, помнік пісьмовасці 19 стагоддзя, вось это яно, так. Гэта мы адтуль чэрпаем нашы тэорыі і тэйкі. Unfortunately, most likely there isn't one. But there might be one in the future. Не, ён тут карацей напісаў, што пакуль што няма карацей ніякай асновы для беларускай дзяржавы, для беларускай гісторыі, але магчыма ў будучыні з'явіцца. Вось карацей тэра інкогніта, вось зямля, на якой ніколі нічога не адбывалася. Thank you for your time and for your attention. Let's go to discussion. Вось, Ярослав, на твоім месцы я б таксама зараз пахлопаў і ўстаў на калені.
Я, блядь, своим крывичом по жирному своего пузу вот так, блядь, зараз хлопаю, хлюпаю, хлюп. Угу. Сачы, каб не приліпла нічога. Вось это важно. Ну, так. Я магу сваім крывічом толькі паебалі гэтаму, як я вот яму там Дарашкевічас, Дамінікас Крывічас, карацей. Вось. Пайшоў літоўскі творог, я ўжо адчуваю. Так. Ну, я ўпэўнены, што гэтая фабрыка па вырабніцтву літвійскага творагу досыць прадуктыўная. Тое, што на экране мы зараз бачым. Ну, вось як табе лекцыя спадабалася? Вось той фрагмент, які ты пабачыў. Ну, в принципе, я уже окреслил, это, ну, литерально, блядь, пропаганда беспросветная, некая есть черная, есть белая, и вы, вот мы, скажем так, белорусы, в этой палитре коричневая, то бок, вот и все. То бок, как до этого можно ставиться? Ну, и, сори, братан, ну, ты верзешь хуйню просто, ну, я до этого Доминикинуса звертаюся. Слухай, а адбыўся гэты выступ наконт беларускага корпуса, ці як гэта называлася, у літвійскім войску? Адбылося? Гэта ты чытаў гэтую лекцыю, ці хтосьці іншы? Не, я организовывал, там хлопцы, этой просторы этого Фурманова з метра было политзамоленого, и там читал лекцию литовских историков, это Вильос Ковалевскас. Давайте так скажем, у его меркавання наконт белорусаў вельмі адрозніваецца вось параўнанні з гэтым маладым чалавекам, нягледзячы на тое, што там, ну, сапраўды гісторык выкладаў, і журналіст, і заслужаны чалавек, які, скажем, ну, трохі пажыў, ведаеце, паглядзеў, як развіваліся працэсы. І мне насамрэч вельмі спадабалася. Я кажу, я лекцыю выкладу, і ён вельмі камплементарна выказваўся пра беларусаў. Ну, было заўважна, што ён реально вельмі шмат выкапаў інфармацыі, што ён реально звязваўся з сем'ямі этих беларускіх ваяроў, якія змагаліся за незалежнасць Літвы. Шмат всякіх фотак, і это, ну, я быў прыемна ўражаны, шчыра кажучы, што бок был у нас досвід з беларускімі гісторыкамі, і, ну, на жаль, я таго ж самого не могу сказаць, там было, ну, нормально. А што не так з беларускімі гісторыкамі? Ну, давай так, занадта адыходзілі ў бок. Давай, я просто не хочу таксама не ліць на людзей, з кім я працаваў, нейкі бруд, там все такое. Ну, просто тут важно было, што чалавек больш валодае матэрыялам, ну, гэты самы літовец. Ён сапраўды глыбока займаўся гэтым пытаннем, і это была куды больш такая грунтоўная, кампетэнтная лекцыя, чым было да гэтага. Я са свайго досведу сказаў бы, што ў беларускіх гісторыкаў проста ўзровень адукацыі нізкі. Вось гэта беларуская правінцыйная адукацыя, на якой ўсё яшчэ там праходзіць які-небудзь марксізм-ленінізм ці савецкія міты выкладаюцца пра гісторыю не толькі Беларусі, але ў прынцыпе любой краіны свету. І у людзей у пэўны момант з'яўляецца адчуванне, што яны атрымалі сапраўдную адукацыю і, блядь, просто вось яны рыхтуюць матэрыялы тыя ж самыя на аснове сваіх савецкіх шизофрэнічных падручнікаў сваёй адукацыі, абсалютна нічога не вартай. А чым больш на захад, тым кампетэнтнейшыя людзі. Дарэчы, я хочу пры гэтым все ж таки заўважыць, што я выйшаў на гэтага гісторыка праз такого спадара Адамковіча, Алеся Адамковіча, дарэчы, паплечніка Зянона Пазняка, ён фактычна, ну, прадстаўнік вольнай Беларусі у Вільні. І да чаго я это вёў? Вось гэты са спадаром Адамковічам была пацешная гісторыя. Ёсць жа вось буйнейшы чат беларусы ў Вільні, і я калісьці туды закінуў інтэрв'ю Адамковіча для ЛРТ, літоўскага тэлебачання, дзе, значыць, спадар Алесь выказваўся некамплементарна пра этого
про Бабарыку, про Тихановского, сказал, что это не национальные люди, что они вось приехали, размаўляют тут по-российску и абсолютно чужие каштоўнасці просовывают. И это тяжко подобно, ну, скажем, вельмі отдаленно напоминает ему белорусскость и белорусов. Вось, и меня праз гэта интервью меня забанили в чате белорусы линия, что я провокатор. Вось, я до гэтай там бани сижу. Такая вось цензурка. Вось акурат пытанне вельмі дарэчнае. А Ярика в Вільнюсі не хуесосяць? Сенсі на хуесосяць. Раскрыть пытанне, я не разумею. Ну вось хуесосяць цябе ці не? Хто-небудзь збірае тваражок-то вуснамі сваімі гарачымі ці не? Ну, ясная справа, што ёсць людзі, якія мяне ненавідзяць, якія з мяне спытывалі наўпростава, то бок калі я рассказываю тут, по-моему, гісторыю, калі я прыйшоў на адкрыццё тут беларускай прасторы зоолог, якой там, ну, пры ўдзеле Петра Маркелова все стваралася, там да мяне даебліся нейкія феміністкі в горшым сэнсе этого слова, пачалі даёбвацца, што я там нек псую жыццё трансгендерным асобам, блядь, хуй пойми кому. Ну, карацей, просто доебаліся да мяне з нічого. Я прыйшоў з братам, типа, просто на імпрэзу показаць ему, што вось як беларусы жывуць, то есть яны просто з ніхуя да мяне доебліся, пачалі мяне абражаць. Я нешта сказаў, так само адказ непрыемнае, і яны адразу ретироваліся, уцеклі. Аказалася, што яны уцеклі для того, каб паклікаць свайго баявого кукалдзінія, які доебался да мяне, пачаў мне прымушаць убачацца. Ну, ясна, што моя чёткасць не была пастаўлена пад сумнеў, ніякіх убачэнняў не ўзнікла. Але, ну, як бы, канешне, хапае людзей, якія, мякка кажучы, меня не любяць. Тым ліку вільня. Тут не схаваеш. Так, хапае людзей і феміністак, якія цябе на дух не пераносяць. А вось можна сказаць, што рух гэта такая нацыянальная феміністычная арганізацыя? Да, не. Не, ну, конечно, я еще раз скажу, глядите, феминистки есть и добрые, ну, если мы сегодня узгадывали эту Немезиду, сама по себе это не самая дурная идея, просто во что это все перетворили, яким говном это намагаются змешать, вот в чем проблема. Угу. Так. Ну, типа, сама идея, что жанчыны это такие же люди, как и все, нібыта у меня нема з гэтым абсолютно никаких проблем, что там яны таксама маюць права працаваць и все такое. Просто, ну, калі пачынаецца уже шизоидство, то, ну, трэба казаць про это, что это шизоидство, и пусть все. Это уже не феминизм. Не. Так, ну я так разумею, тут зараз секцыя з пытаннямі пачнецца. Дарэчы, мне трэба праверыць, колькі там замоўлена-то. Гадзіна 09. Окей, яшчэ тут карацей больш за 10 хвілінаў контенту. Мы за гэты час, калі што, праглядзелі каля 4 хвілінаў. Вось, давайте, погнали. Right, do you have any questions? Or maybe Potter, you would like to moderate? Yes, I can start. I have Josh. So we also received this email from you as this talk. Это ён? Так. Я просто не ебу, хто гэта. Активіст моладзевого блоку, ён там, ну, адпаведна, і з наступам трохі супрацоўнічаў. Этот лідар ініцыятывы «Легалайз Беларусь». Лідар. Що треба там декриміналізаваць наркотики, шматлікі, там змягчыць артыкулы і все вось такое. Ён таким займаўся. Ну, і айтишник там. Ён, в принципе, на самом деле, он довольно адекватный вельмі хлопец, як бы з ім можна реально поразуметься, домовиться, скажем, з всего этого кола сяброў, мне здаецца, ён ось один з таких адекватных людей. Пишуть у чаце, блядь, чого там манекен висить? Ну, блядь, гэта, походу, беларуса там повесили.
Ну, ён же белы, правильно, а манекен таксама белы. Вось павесілі чалавека у назіданне наступным пакаленням славянаў. М. Так, ну-ка, давайте послухаем пытанне. because I found that it's kept very interesting. And after discussion, you made me change because I had technical. Калі што, вось калі хтосьці захоча аэропорт кінуць на мяне і паскардзіцца карацей або забаніць наогул, гэта мужчынская ціцька, тыпу партрэт фембоя называецца карціна, вось. Як чалавек, які працаваў з мадэрацыяй з контенту і все такого, я хочу зазначыць для Moderation Team, что это fine art контекст, и это не мусіць лічыцца за sexualized, тому так, ну і тым больш гэта мужчынскія саскі, таму тут не можа быць абсалютна ніякіх прэтэнзіяў да мяне. But humanitarian originally, so you actually made Тут таксама гэта хлопец ляжыць, гэта мужчынскае цела, вось. Не ведаю, як тут могуць узнікнуць сумневы ў прынцыпе. You change my point on certain topics. Опа. Гэта агентура, гэта людзі, якія скампраметавалі сябе, гэта Так. маргінез, якія зайшлі ў тупік. Я на секундачку выключу трансляцыю, зараз я з ёй вярнуся, мне донат прыйшоў, трэба прачытаць. Аноним 2 евро на протяг цирка с конями, жмудами. Ой, блядь. Ну окей, яшчэ плюс 10 хвілінаў гэтай хуйні. Пакута. Бля, я гэта ўсё вывел на экран, правда? Пиздец. Охуительно зрабіў. Ладно. Побачылі вы мою фінансавую статыстыку, але... Спадзяюся, блядь, там нічога цікавага не было для вас. Так, давайте 19 хвилинов. Дякую за донат. Вось, ты... Ебать. Ты неверагодны. Вось. Осуждаю этот слюр про Жмудинов. Мне тут еще жить. Так, я так само. Я так само, тому что мне там не жить. Худший за все. А хто його ведає? Ну. Хто його ведає? Так. Треба яшчэ ў Дискорді вывести. Вось. Карацей, глядзім яшчэ там, карацей, пад 20 хвілінаў. Вось, давайте. Гэта мы хутчэй за ўсё за сёння не даглядзім. Which your погоня, right? It's kind of pinnable. Nation study that what farm kind of. So and some people also, because I was preparing this question, and some people told me, oh, what would they write in the headlines if they ask it? But I will ask anyways. So what do you suggest in terms of Bahonia? Like, we can ask for advice. Is great asking for advice. Any advice is a great bet. So what would you suggest then? Today, when we have Lukashenko with this Soviet cars, and there is a... Actually, you have a slide on. I just need a moment to prepare it. Back at the beginning of last year, I actually... Бля, будзе ахуенна, калі ён просто зараз кучу кала выведзе на экран і скажа, чаму беларусы не хочуць рабіць гэта сваім гербам? Шовинист. Не, ну на самом деле это такая трохи блять, не хочу это слово назвать. Короче, такая трохи терпильская позиция, что подкажи нам, блядь, литовец, який нам герб уживать. Ну так, просто ты порай. Мы, конечно, не будем, это просто пораемся. То бок ніхто не задаецца пытанням, а з хуя мы, блядь, не можем выкарыстоўваць сцяг, под якім паміралі, блядь, беларусы, в тым ліку за літоўскую незалежнасць, аддавалі свае жыцці, блядь, пиздзялі палякаў і бальшавікоў под погоней менавіта, з чырвона-белым сцягам. З хуя мы, блядь, не маем права. Ну, Пачакай, такие пытанні, хто там пиздзіў палякаў? Это той самый особный батальон белорусский.
Яны там і з палякамі біліся, і з бальшавікамі. Калі палякі лезлі. Асуджаю змаганне з палякамі. Ну, вось. Gathered gathered a lot of respectable people who signed a petition to prohibit Belarusians from using the honor, not because just they Так. want to share, but because Belarusians disseminate that disinformation. And in that petition, we also added a possible alternatives to Bahari. Some of them are Ну вось табе падабаецца такі варыянт? Так адразу, блядь, за гэты левы крыж Ефрасіні Повацкай адразу, ёпта, літоўцы кажуць там тик-ток, не тик-ток, у інстаграмах, што это літоўскі сімвол. Вы што, охуелі? Просто я не разумею, чаму да вугорцаў яшчэ не даебліся, што яны, блядь, герб княства великого, ну, не герб, а сімвол спиздзілі. Не, ну калі Это крыж не- гэта старажытны сімвол балтаў, балцкага, вось гэтай балцкай культуры, балцкай рэлігіі, то ў прынцыпе да ўсяго свету можна такую прэтэнзію. Ну, прынамсі, Не, у такой форме, што як бы як это патрыаршы, там егіонскі крыж, вось так я пра гэта. Ну так, ну з крыжамі заўсёды трэба асцярожна. Там Мгм. крок улево, крок управо, і ўжо варуеш гісторыю літувісаў, там это трэба вельмі асцярожна. very plausible. Так і ўжо some белый of them гонар. are less plausible is definitely up for debate. And I don't think that Belarusians should use some of the symbols of the beginning, from the beginning of the 20th century. I'm talking about the one from the first charter of Belarusian democratic state. It's the. А вось ты не знаходзіш гэта дзіўным, што на пытанне, якое задаў Маркелаў, як суарганізатар, у выступоўцы быў цэлы слайд падрыхтаваны, як адказ. Як так трохі Ну, я не падазрона. думаю, што гэта прама дзіўна, таму што хутчэй за ўсё гэта пытанне, якое досыць відавочнае, яно ўзнікае пастаянна. Няма нічога дзіўнага, што... То бок, ну, калі хтосьці сцвярджае, што ў беларусаў не павінна быць пагоні як нацыянальнага гербу, то ну, напрошваецца адразу пытанне, а што павінна або што магло б. Там, у прынцыпе, я гатовы паверыць, што ў яго натуральным чынам такі слайд з'явіўся. Ну, ладно, канспіралогію адкінем пакуль што. Так, пішуць у чаце, я, дарэчы, на вікі бачыў шызу, што пагоня – гэта старажытна-літувіская выява паганскага бога Перкунаса, і тое ледзь не паганская ікона, лол. Ёсць вось і такая інфармацыя. Да, добра. Так, там, ведаеце, там замест крыжоў быў вось гэты калаварот. Або чорнае сонце. Гэта, конечно, было пахуительно. That's a box of hay with a. Або прыкіньце такую рэкурсію, пагоня, але на шчыце замест крыжу мядзведь вось гэты з нашыйнікам. And something else. And I do think they should be using the one that was made by Nazi Germany with the flower. There are plenty of symbols from the Ruthenian principalities way before the Athenians came in and incorporated them into their state. Starting with Polos, something from the, you know. Конкурент хуєн. А? Кажу, конкурент, типа, захоплены землі былі хуєнно. Я просто, ну, заўсёды мне это не падабаецца. Ну так. Захапілі, падпарадкавалі, навязалі культуру. Ось ведаеш, як брытанская імперыя увайшла там у афрыканскія краіны, або там у якую-нибудь Індыю, вось на Індыі гэта яшчэ лепей бачна. Понабудавала там, блядь, дарогаў, школаў, іншай інфраструктуры. Вось менавіта так гэта і адбывалася ў выпадку падпарадкавання славянаў балтамі 100%. Пишуть, спитай Яріка, наскільки сильно в Литві готуються до можливого протистояння РФ і в районі Балтії в цілому.
Ну, и он, конечно, тут эту адчувальную інфармацію у меня зараз удакладняе. Я скажу так, ну ні для кого не таємніця, що відовочно, що рыхтуюцца. Якби наколькі я бачу, літоўцы вялікіх ілюзій не маюць, яны досыць сур'ёзна ўспрымаюць магчымасць апіздзюлівання уласнага. Таму ну, ёсць публічная інфармацыя, што яны падрыхтавалі ўжо планы эвакуацыі насельніцтва, яны там і міны, і тое сёе, і нямецкі батальён, якби, ну, вядома, што яны сур'ёзна это ўспрымаюць. І правільна робяць. Ну вось Ярослав, напрыклад, ужо нават пашпарт падрыхтаваў. Усё гатова да ўварвання. Так. Я буду банкой огурков сбивать эти литвинские дроны. Не. А там думайте, кого я маю новаць под Літвінамі. Гэта так, гэта трэба заўсёды удакладняць. White Rus, Izyaslav, maybe Turov. There's also others. Unfortunately, the site is in Lithuanian, but definitely I can, translate it and provide the sources where I got these from. So this is just a very small research done by me and fellow compatriots, let's call it that. But there are many, many, many more, because modern Belarus consists of Polotsk, Vitebsk, Bar-Polinia. There was also Novodvorsk Principality, short-lived. Turov, Pinsk, maybe part of Chernigov, maybe part of Smolensk. There's definitely enough heritage to make a very rich and... Пішуць, загадзя падрыхтавалі расійскія сцягі. А вось ведаеце, там жа ж калісьці пазносілі гэтыя помнікі Леніну, саўковую усялякую хуйню, правільна ж? Там жа ж у Літве у вас няма Леніна больш. Не, конечно, не. Вось, але іх падвозілі гэтыя помнікі па музеях, паразвозілі. Я вот бачыў такі музей у нас тут у Польшчы, на Любельшчызне. І караце, яны просто возьмуць, падастаюць Леніных, просто паразвозяць іх па месцах. Прыйдуць расейцы, і нібыта як бы і ваяваць не трэба. Вось, і вайны не адбудзецца. Ясно, что тут есть такие, скажем, райончики звачные, где ну, воевать не придется, сапраўды. Але я хочу звернуться до его выступу. Типа, ты уяви, ебало украинца вось под микроскопом после того, как он сказал, что частка Чернигову это так само, ну, частка нашей спадщины историчной. Хуенная он, конечно, сказал. Почекай, гэта ты про кого зараз? Ну, вось гэты Дамінікас. Там было нешта пра Чарнігаў, я просто праслухаў, бля, я не магу так доўга канцэнтравацца на шизофрэнічным трызненні, прабачце. Я просто бачу гэтыя карцінкі перад сабой, і я разумею, што гэта той самы момант, калі ты ўсведамляеш сабе, што твой суразмоўца не проста эксцэнтрычны чалавек, ён наглуха адбіты ўебан. Ім это 100% відавочна. Такі ён там казаў, ну, пералічваць гарады беларускія такія старажытныя, ён кажа, ну, і потым у канцы maybe part of Smolensk, maybe part of Чернігаў. Ну, охуенно, тип, конечно, ты сказал. Украинцы, молитесь своему украинскому богу, молитесь Зеленскому, не ведаю, кто там. Короче, молитесь усім богам, украинцы, каб позірк товарыша Дорошенкаса чалавекаса не звярнуўся на вашу нацыянальную гісторыю. Иначе вам легко не опрыдзецца. Так, паглядзяць эту лекцию и пачнуць там наступы планаваць з 4 бокоў. Так. Пишуць, буду молоху молитися. Так. Молоку ты хотел написать. Молох это типа гэты гурт, так, дзе Лёўкін яшчэ? Барадаты бог. Молох это як у песні кобылы и трупоглазые жабы. Ладно. Colorful history. And is it time for this now? Like, is it possible, it's feasible to start talking about this now, initiate those discussions about This is the best time, because
I want to point this out. When the aggression against Ukraine back in 2022 started, it wasn't only the invasion, it was also invasion to Ukraine's history. Усе саскі на экране выключна мужчынскія. And Просто накачаныя такія, намацаваныя there ціці. was colossal amount of disinformation. Вось, я думаю, любы, хто ходзіць у зал, скажа, што пасля некалькі месяцаў вось, ціснення ад грудзі менавіта такія і з'яўляюцца. Так. Ярослав, ты гатовы пацвердзіць? Конечно, калі ты реально будешь вось доўга хадзіць мацоўню, там будешь займацца, прыведзеш сябе ў парадак, то заўсёды у тебе будуць под рукой пара, может быть, нават не одна таких титек. Так, так. And then the Timothy Snyder came to make his lectures online defending Ukraine's history. When that happens in Lithuania, and most likely that could happen, the invasion, Дарэчы, нас зараз глядзіць 16 чалавек. Пішыце, каментары ў чаце і ставце падабайкі, там шэрце ўсю хуйню, таму што гэта сапраўды важна. Донатьте на белый тут як-то на моцны удар по литвинизму. Так, донатим с посылочки в описании. Wouldn't be only fighting, in the forest and in the ground. We will also be fighting in informational domain for our history. They will definitely come after our history, pretending that Lithuania was some kind of Rus, and we are just some magicians or some kind of Lietuviai or whatever. And when Lithuanians historians will raise their swords and ask Belarusians to help them. Так само, блядь, вот это такие нахуй пунктик. Литувисы и так это, блядь. Сука, я все могу зразуметь. Но як яны не называюць, блядь, Мінск. Яны не называюць, блядь, Магілёў. Яны не называюць наши гарады так, як яны завуцца, блядь. Яны не так давно нас, блядь, нават беларусамі не называли. Типа, яны только зусім недавно от этого дошли. Яны называюць Мінск, блядь, Магілёў. При этом, але нам нельга казаць Відня. Нам нельга казаць Літувіс. Ну, это так сам, блядь, это такая кроводушная хуйня. Я, конечно, уживаю, типа, литовец, бо как не триггерить, я разумею, что для них это пунктик, но это такая трохи... Ну, коли ты на четкости, ты просто не звернешь на увагу на это. Ну, типа, коли ты реально великий, тебе просто не клопотить такие питания. У меня, в принципе, я так скажу, коли некий Ванька Алкаш, называя Беларусь Белоруссией, мне абсолютно похую. И он, типа, быдло сидит в санине, типа, на мне на его кваканье, блядь, в огуле звертать увагу. Кому не похуй. Ну, это такая трохи дивная, конечно, гиперфиксация. Мне, знову уже не вельми зразумела. Типа, ладно, коли б яны самі бы называли все ось белорусское на белорусский манер и потребовали того же самого навзаем. Что, типа, мы же все ваше белорусскую зовем, так и вы нашу по-литовскую. А если такого нема, хуйняненько. Я б замест назву гарадоў прывёў бы назву краіны от Кастабук. Гэта і было б больш сіметрычна і больш паказальна, таму што мы называем іхнюю краіну Літувой, прытым што, блядь, гэта іхняя сама назва. А яны нашу краіну называюць там ці то Гудзі, ці то Балтарусіяй. То бок там які-небудзь назвы гарадоў можна там спісаць на тое, што у іх проста канчатак гэты ас, ён дадаецца да ўсіх назоўнікаў. Але назва краіны-то, блядь, по-іншаму абсалютна гучыць. Это просто іншае слово, нахуй, з іншым каранём. Ну так. Ну, то, конечно, коли б хотелось нам доебаться, мы бы спокойно могли бы до этого доебаться. Ну, просто, это, для чего, типа, Ну, ладно. Да. Крынжова. Але людзі за гэта заплацілі грошы. То бок народу, у прынцыпе, паходу цікава такое глядзець і разборы на такое. Не ведаю, мабыць, у іх ёсць хуліган у клясе, які-небудзь літувіс, які іх б'е пастаянна і распавядае, што няма ніякай Беларусі, ёсць толькі Літува, бясконцая і бязмежная. І цяпер яны хочуць на маіх стрымах паслухаць разбор ахуительных тэйкаў. Ну так, есть же шмат людей, кому падабаецца, скажем, жанр фильмаў, где сидіць, напрыклад, муж і глядзіць на свою жонку. Да? Так, а мне дарэчы, падабаецца, у якой позе зараз застыў спадар Дарашкевіча. Нібыта такі Езус і прычоску нават скапіяваў цалкам у яго.
просто вось нібыта раскрыжаваны, настолькі вось ён гатовы прысвяціць сябе дзейнасці асветы чорнага і цёмнага беларускага люду. Мне это больше напоминает, ведаешь, что вот эту позицию NPC в гульнях, когда они забаговали, и вот эту позицию стали, типа, и не могут это отлагать. Так, вось гэтая, блядь, фотка Шрека, зараз я яе знайду. Секундочку. Блядь, а я ее, в принципе, спамповывал на комп ці не? Не, походу не, ладно, не буду шукать, нахуй. Просто есть фотка Шрека у 3D, а ўсе модельки 3D гэта іхняя, карацей, просто такая першапачатковая пазіцыя стандартная. І там Шрек, карацей, у той же самой пазіцыі стаіць. Вельмі мне падабаецца, як гэта выглядае. Але я ўпэўнены, што ў гэты момант менавіта хутчэй Дарашкевіча спрабуе скапіяваць Езуса і позай, і прычоскай, карацей, просто вылеты. Because we will ask Belarusians to do the exact opposite what they have been doing for years. We will ask them to go against that whole Novovudag is the first capital bullshit. We'll ask them to go against voluntary union of equals. We'll ask them to go we will ask them to go against all that, Так, пайшоў паправіць армянскі сцяг. Athenian culture and writing was vitally important, while completely ignoring the Latin influence. Вось гэта сапраўды перформанс. This is the best stuff. Я лічу, Беларусь, у прынцыпе, трэба далучыць да Арменіі, каб ніхто не быў пакрыўджаны. Because when the war starts, it will be too late. So before invasion. Yes, before the invasion, now it is the best time. Because when the invasion Before invasion, так. Вось гэтыя вядомыя інвейжаны беларусаў страшныя. starts, Ці, мабыць, ён мае на ўвазе, што гэта цалкам расейскі наратыў, і што такім чынам расейцы хочуць увайсці на тэрыторыю Літувы, вось так жа, як яны ўвайшлі на тэрыторыю Украіны з наратывамі аб тым, што Літува гэта частка Русі. Ну, хаця мне здаецца, што вось такі жорсткі нейкі ліцвінізм, ён акурат аб тым, што літувіцы яны не былі часткай ВКЛ, груба кажучы, то бок яны займалі нейкую маргінальную пазіцыю, а славяне, вось гэтыя самыя беларусы умоўныя былі, таму адваёўваць там сабе некую, ну хаця Вільню так можна аргументаваць пра Вільню, дарэчы, так сапраўды, што могуць захацець нашу Вільню, таму што яна была калісьці часткай літоўскай Русі умоўнай. Ну насамрэч гэта, дарэчы, быў бы неблагі тэйк, калі б ён гэта так сфармуляваў. Ну так. Так, у чаце пішуць, я толькі зараз падумаў, літувісы ж гэта па ўзроўні рэсентыменту літаральна армяне ўсходняй Еўропы. Вось, Яраслаў, што ты лічыш на гэты конт? Ой, охуительное питание, конечно. Не, я лечу, что литовцы, яны насамрэч спрыяльна ставятся. Яны спрыяльна ставятся мать своей до белорусов. И есть просто вот такие вот, як Шрекас, які выступаю сегодня на лекции, с абсолютной, ну, то есть реально с ресентиментом головного мозгу, які гуляе на карысць крамлёўскіх інтарэсаў і зноў жа стварае варожасць там, дзе абсолютно не месца. Там всех такі будзем адказ. Я великого ресентимента, ну, блядь, я вам так скажу. Тут великого ресентименту нема. Тут люди, як бы, ну, з большасці сваёй думаюць пра тое, як паехаць там в Норвегію ці ў Брытанію, зарабіць хуценька грошай, купіць сабе хату, як бы, і сидеть, пердзець, балдзець, як бы, жыць у кайф. Ну, як бы, такая уже еўрасаўковая, звычайная стратегія, ведаеце. Таму, ну, там, блядь, ну, звычайна людзей мало хто задумваецца там пра нейкіх, блядь, этих страшных літвіноў. Ну, это вось ёсць такія унікумы. Давайте давядзем беларусіяну сваімі пытаннямі на стрыме да дэпартацыі. Асуджаю, конечно, асуджаю, так нельга рабіць.
Нельга. Вось пішуць так добра, што беларусы не такія ж сентыментарныя. Ну дарэчы так я ўжо сёння просто закранаў гэтую тэму, я ўжо выказаў галоўны тэйк нашай сённяшняй праграмы аб тым, што як Беларусь не мае ніякага дачынення да ВКЛ, так і Літва не мае ніякага дачынення да ВКЛ. То бок ВКЛ гэта добра, ведаеце, чаму добра ведаць гісторыю ВКЛ з майго пункту гледжання, таму што ВКЛ гэта дзяржава, якая існавала проста на гэтай тэрыторыі і больш-менш на тым самым генетычным субстраце. То бок, умоўна кажучы, інстытуты ВКЛ яны праіснавалі там каля 5 стагоддзяў, і калі мы гэтыя інстытуты запазычым ад ВКЛ, прынамсі некаторыя з іх, якія нам падаюцца найбольш прыдатнымі, то наша будучая дзяржава можа таксама на іх праіснаваць досыць доўга. А спрачацца аб тым, хто якую спадчыну мае, ну сур'ёзна, блядь, нашыя дзяржавы яны паўсталі на межах, якія існавалі, блядь, у рамках Савецкага Саюзу, калі што, то бок БССР і Літвійская Савецкая Рэспубліка сацыялістычная. Там нашыя крыніцы дзяржаўнасці, блядь, калі што. Ну то бок зараз спасылаюцца шматлікія вось гэтыя мемныя правыя на гіпербарэю, чтобы нашчадкі гіпербарэі, там арыі і все такое, і это ўспрымаецца як рофл, але ў гэтым типа не нашмат менш сэнсу, чым спасылацца на вось на спадчыну ВКЛ і казаць, што мы вялікія там великолитвины и так далее, ці неўры там, это, блядь, все приблизно с одной и той же гісторыі. Ну тыпу. Ну, то бок, ну, калі гэта не тычыцца тваёй асабістай радаслоўнай, то бок, калі ты радаслоўна правёў даследаванне і знайшоў у сябе ў каранях сапраўды нейкую літоўскую шляхту, ну, тады здымаю шляпу, так бы мовіць, сваю крывіцкую, якая прыліпла там да гэтых дункавічаў, ці як іх там забыў я, прабачце, не валодаю літувійскай мовай. Дудунькавічы, карацей, гэтыя звінячыя калакольчыкі, званочкі. Блядь, я забыў, што я хацеў сказаць. Так вось, калі вы сапраўды ў сваёй радаслоўнай знайшлі нешта такое, то сцяг вам у рукі. Так бы мовіць, можаце лічыць сябе шляхцічам. Іншая, праўда, праблема заключаецца ў тым, што хутчэй за ўсё, калі вы знойдзеце ў сябе нейкія шляхецкія карані, то гэта будзе тое пакаленне шляхты, якое прычынілася хутчэй да заняпаду вялікага княства, чым да ягонага росквіту, таму што гэта проста, ну, бліжэй да сённяшняга моманту, чыста па часе. Так ёсць жа яшчэ тая прымаўка таксама ахуйцная. Я таксама раю мець на ўвазе, што дзед быў казак, бацька сын казачий, а ўнук хто? Унук ліцвін. Ну... Унук фем ліцвін, фем рус, а унук кунігас. Так, што тут яшчэ ў чаце? Чи перете ви одяг з кондиціонером? Что, блядь? Что такое одяг с кондиционером? Типа оденье. Я такі брал одяг, такую себе спортовую куртку брал с кондиционером для того, как на сноуборде кататься. А там, типу, пропеллер нейкі стаіць, ці што? Як працуе кондиционер? Ці гэта просто такая сетачка тканкавая? Там так працуе. У тебя на подпахах есть такая, типа, такой замок. Ты его ось открываешь, и у тебя начинается кондиционирование. Ебать. Нормально. Я так звычайно ходжу, у меня так само есть замок, только ў іншым месцы я яго таксама открываю, и там все проветрывается, что трэба. Але трэба заўсёды асцярожна, каб не застудзіць. Так. Так, ну давайте тады далей видос. It will be a little bit too late, and Belarusians will be in a very, very big predicament. Yeah, but to me it was like maybe the invasion starts and this starts to roll. If it starts to roll, both sides start to play against, Ukraine, and some Belarusian people start kind of,
supporting, let's say, the Russian army, maybe then they would try to differentiate, those who don't want to stay away of this problematic Paholia, and maybe go for something else. But it's just a thought. But I can give another example for Kaunas, Paul Kaunas. Those people, they are fighting a good cause, a just cause, under the symbol of Pauna, with Chase, that they are absolutely misled. And imagine what will happen to the soldier's psyche when the wave of information will come on you, crushing everything that you believe, everything that you hold dear and near to your identity. That everything that you, and especially when it will be sort of, unmasked as Russian disinformation narratives. The narratives of the enemy you have been fighting. Дарэчы, мне зараз прыйшоў у галаву аргумент, вось я раней сказаў пра Вільню, што гэта добры аргумент наконт таго, што расейцы маглі проста скарыстацца гэтым наратывам пра ВКЛ і захапіць Вільню з боку, з тэрыторыі Беларусі. Хаця тут гэта было б трошкі складаней зрабіць, зноў ж такі, таму што тады ўзнікае пытанне, да чаго Вільню-то далучаць, то бок гэта спачатку трэба далучыць Беларусь, потым далучыць Вільню. Не будзеш жа ты Вільню, да Беларусі далучаць. Гэта нейкія небяспечныя стварае умовы для наступных там пакаленняў, то бок заўсёды там Беларусь, калі яна згубіцца з тэрыторыі, з прасторы ўплыву Расіі, заўсёды ёсць верагоднасць таго, што проста, у цябе пад бокам будзе дзяржава, у якой яшчэ больш тэрыторыі з'явіцца ў распараджэнні. Але я нават не пра гэта хацеў сказаць. Я хацеў сказаць аб тым, што калі б сапраўды гэта было так, калі б сапраўды Расія залежала на тым, каб у Беларусі развіваўся менавіта такі нацыянальны міт, і калі мы закладаем, што Лукашенко абсалютна падпарадкаваны Расіі, то у Беларусі, сапраўды было б нашмат больш адсылак на ВКЛ у помніках, у архітэктуры сучаснай, у гэтых таблічках гістарычных, у школах, у падручніках. Але мы бачым адваротны тренд. Уся гісторыя Беларусі і ўвесь наратыў дзяржаўны, ён сканцэнтраваны на тым, што беларусы гэта такая савецкая, прычым не проста савецкая, а менавіта постваенная савецкая нацыя. Савецкая нацыя, якая там перажыла вайну, там савецкія партызаны, вось гэтыя. І карацей, той перыяд, калі у Лукашэнкі Крывіч стаяў яшчэ, ён і прымаецца за нацыянальную гісторыю Беларусі. Умоўна кажучы, там канец 40-х і далей, да там 80-х якіх-небудзь позніх, пакуль Машэраў яшчэ жыў. А ВКЛ-то там асабліва і не пахне. То бок Лукашенко, тут прыводзілася цытата Лукашэнкі, толькі чалавечак забыў згадаць, што Лукашенко пра ВКЛ узгадваў у сваім жыцці, разы 2-3, калі не менш. Вось, то бок асноўны міт нацыянальны ў Беларусі зараз, ён савецкі. А калі б сапраўды хацелі Вільню такім чынам праз наратывы ВКЛ далучыць, то лягічней было б дапусціць, што ў Беларусі актыўна развіваўся б з боку дзяржавы нацыянальны міт менавіта пра ВКЛ. Чаго мы не назіраем? Они могли там нешта спиздануть, кшталту, ёсць просто два наратывы, адзін імперскі і другі літвінскі, і так можна прыцягнуць думку, што можа быць, тады літоўская дзяржава, это план Крамля, для того, каб потым напасці з яе на Фінляндыю. То бок это ўжо такі шизотэорыі абсалютна. У гэтую гульню сапраўды можна гуляць удвох. Сапраўды там можна сказаць, што, напрыклад, Літва, якая да гэтай пары у значнай ступені супрацоўнічае на ўзроўні эканамічным з Расіяй, не ведаю, які канкрэтна зараз стан, але прынамсі на 22 год, калі адбывалася паўнамаштабнае ўторгненне расійскіх войскаў ва Ўкраіну, Літва актыўна спажывала расійскія рэсурсы энергетычныя, скажам, у адрозненні ад якой-небудзь Польшчы. Адпаведна, можна сказаць, што Літва гэта такі праект Расіі па тым, каб мець сваіх хаўруснікаў у рамках еўразвязу. Все, я сфармуляваў, паслухай, мне здаецца, это ідэальна. Літва, калі што, это, жарт, а то, там вырваюць з кантэксту. Адмыслова Расія стварыла літоўскую дзяржаву,
для того, каб мець інструмент адцягвання гіганцкага беларускага насельніцтва і беларускіх тэрыторый з уласна беларускай дзяржавы, для того, каб беларуская дзяржава не мела магчымасці эфектыўна супрацьстаяць Расіі і яе асобляць. В этом є гістарычная місія, якую для яе придумали расійскія імперіалісти. Ну, не паспрачаешься нават, слухай. Я здзіўлены, канешне, што ты такія радыкальныя думкі выказваеш, але не магу запярэчыць, так бы мовіць. Вось тут у чаце пішуць, так, типу, чи юзаєте ви умовний Ленор в пральній машинці? Я не ведаю, что такое Ленор. У мяне Ариэль, карацей, ёсць такая, і персил, вадкія порошки, і ўсё. Я их просто заливаю, і, блядь, оно хуярыцца там у гэтай машинцы пару гадзінаў, потым дастаю і сушу. Я гэтай хуйнёй не займаюся. Вось хто юзае нейкі Ленор, блядь, у сваіх пральнях, я хочу у вас запытацца, блядь, а якой гадзіне заўтра на манікюр? Вось всё, што я магу сказаць на гэты конт. А я манікюр вчора рабіў. Не, я уживаю всякие кондеи, каб просто... Ясно. Подтверждаешь мои стереотипы. Так, как... Ну, давайте, ладно, некое еще одно пытание ось до этого, до Шрекаса обмеркуем, до меня уже треба есці вечерять ісці. Ну давай тогда видос поставлю просто далей. Very, very long time. There is some tragedy in that, definitely. Охуенная реакция. У мяне такая, блядь, на другую гадзіну гэтага контенту охуительнага. Тася, так што нам рабіць балтарусам? Так, блядь, на нейкай незразумелай мове размаўляюць. Давайте уже на беларускую пяройдзем. And because, like, to my perspective, like, this is the symbol that unites this anti-Lukashenko or just those measure movement, right? So at this point in time, it's very hard to even talk about alternative. People cannot come up with alternative. It is just not possible at this moment. There's not enough momentum to just even start talking about this in this critical moment, in this crisis that Belarus is coming through in the last the couple of thousands of years. Але што калі Лукашенко насамрэч гэта прабеларускі дзяяч, які не дазваляе вось гэтым сапраўдным расійскім наратывам пра ВКЛ ажыццявіцца і далучыць усё ж такі вось Літву да Расіі. Што калі так? Тады Шрэкас сапраўды мае рацыю. Таму што змагацца супраць Лукашэнкі нельга. Разумееш? Ну, ясно. Я не разумею, просто нахуя придумлять некие такие охуительные литвинские эти истории. Типа, ну, блядь, для Путина уже все давно придумано, что тут дохуя российскомовных людей живе, яких это нацисты литовские попускают, тиснуть на их. Это, ну, давно этой прогоны идет по российским телебачению. И есть еще больше важная, скажем, тема, это Кёнигсберг. До кого Литва не дае нормально добираться, и им потребна территория, как злучить гэты анклав с материковой Россией. И все, нахуя еще нечто придумывать, неких, блядь, литвинов, некие, сука, белорусские земли, да кому, блядь, не похуй. Гэта, разумеешь, гэта для интеллектуалов такая пропаганда. То бок, умоўна кажучы, на ўзроўні Дугіна. Вось Дугін прасоўвае такія наратывы, але ён жа іх прасоўвае не сярод там шырокай масы насельніцтва, а менавіта сярод інтэлектуальнай праслойкі. Вось інтэлектуалы будуць чытаць пра літвіноў, а масы там пра Кёнигсберг, блядь, пра Сувалкаўскі калідор і так далей. Ну так, просто тут беларусы, тут лишние, в любым разе Дугін, ён не прасоўвае пра нейкі, блядь, беларускія землі, пра беларусаў, ён прасоўвае, што это рускія, блядь, землі. Что литовская держава — это литовская Русь. Русь в сенсе россиянцев, блядь. То бок, ну, это трохи іншая, блядь. Ну, не трохи, это охуенно іншая. Это как сказать, что, ну, типа, Русь и Россия — это одно, вот такого шталта.
Ну я кажу, вось гэтаму Шрэкасу трэба з Лукашэнкай наадварот аб'яднацца, каб не дапусціць аднаўлення наратываў пра вялікае княства ў Беларусі. Так, так. І тут можна у ахуенна канспіралогію падключыць, што а калі раптам яны ўжо гэтым займаюцца, калі раптам ім і не выгадна узмацнення гэтага самого нацыянальнага руху пад пагоняй, каб там не прэтэндавалі. І можа быць яны... Ну ладно, я скончу эту думку. Я нават не хочу пра такое думаць, это настолькі брыдка просто тады было. Спадзяюся, нейкі гонар ёсць там у людзей і сумленне. Так. In the context of Belarusian opposition, uprisings, call it that. Yes, I definitely agree. But if we zoom out and we look not only within Belarus and Belarusian diaspora, but we look in the whole geopolitical spectrum, then the question becomes: is Belarusian opposition actually anti-Russian? Because you may be united by anti-Lukashenko. Наратывы пра ВКЛ, яны сапраўды вельмі прарасійскія заўсёды. Ну так. Блядь, сука, нахуй вы мне гэта замаўляеце, блядь. Ну сапраўды вам цікава глядзець такі контент. Ну ж просто, блядь, 2 IQ. Гэта 2 звіліны ў мазгах, нахуй. Ну, на гэтым я не валодаю ніякай гістарычнай кампетэнцыяй, але, блядь, тут просто на ўзроўні нейкіх элементарных лягічных аперацый ўсё абсалютна ясна, што чалавек перад намі просто крытын, нахуй. Яго няма, блядь, мозгу у чарапной коробцы. Я на всякий патлумачу, бо може бути реально зайде нейкі літовец, і так ён правильно все кажа, да, ну, типа, ён правильно кажа, што сапраўды сярод апазіцыі, сярод тых, хто выходзіў супраць Лукашэнкі, было шмат прарасійскіх элементаў, якія нават з таго пункту гледжання выходзілі, што Лукашенко, ён все не хоча ісці да Расіі, трэба его зняць, каб прыйшоў яшчэ больш прарасійскі умоўны Бабарыка ці нейкі генерал, і нас ужо сапраўды інтэграваў па самыя кунігасы. Вось, але у гэтай ўсёй масе тыя, хто арыентуецца на Вялікае княства Літоўскае, тыя, хто арыентуецца на пагоню, вось гэтыя все сімвалы гістарычныя, нацыянальныя, у іх якраз такі, блядь, цяжка заподозрыць нейкую прарасійскасць, бо вся вось гэта ліцвінскае разуменне гісторыі, яно антырасійскае, так ці іначай. Можна казаць, што оно там антылітоўскае, можна, блядь, спекуляваць, прыдумліваць, блядь, сабе вільготныя мары, але прарасійскім, ну, никак, блядь, ты іх не назовеш, это, ну, ты не нацягнеш на глобус. Ніяк. Да. Я просто хочу зараз адысці пассаць, я не ведаю, ты будзеш ліваць ужо ці не? Ну, давай якраз падменю тебе, як вернешся, я там уже тады... Окей, супер, давай якую-небудзь можаш тыраду прачытаць там про тое, што там Літва не павінна існаваць як дзяржава. Ну, вось такое твае звычайныя тэйкі. А я пакуль пайду пассаць. Асуджаю, ты пиздец, давай, ідзі. Я так скажу, канешне, апошнім часам вышаецца трохі этой фарбы, як бы всем зразумела. Ну, вось для мяне таксама дзіка, што вось гэты Вільяус-Каваляўскас, чалавек, які зноў жа мае значны досвед і палітычнай дзейнасці, і гістарычнай, яго, ну, банальна ён вось занесены чорны спіс, там не хоча там его часам і каментары браць, інтэрв'ю. Ну, для мяне, ну, нібыта, ведаеце, калі ты вось пра такое чуеш, пра тое, што ёсць вось лідар меркаванняў, там кампетэнтны чалавек, і его не хочуць браць інтэрв'ю праз тое, што ён прасоўвае нейкія супярэчлівыя меркаванні, нешта, што не адпавядае лініі партыі, нібыта гэта больш нагадвае, ну, Беларусь, да, лукашэнкаўскую, Расію пуцінскую, ну, любую Расію, хутчэй за ўсё, ну, але не Літву, то бок не еўрапейскую дзяржаву, дзе шануецца там дэмакрата і все такое. То бок нібыта у такіх краінах, якія, ну, лічацца люстэркай, лічацца апанентамі вось гэтых аўтарытарных рэжымаў, безвольных рабскіх рэжымаў, все ж таки ты мусіш тут чакаць нейкую плюралізму меркаванняў, там
свабоды выказванняў, бо я шмат вось пытаў тым ліку у тутэйшых функцыянераў, чаму вы з адкрытымі вачыма спакойна глядзіце на всякіх прарасійскіх тут гэтых нібыта літоўцаў, фактычна расіянцаў, просто з літоўскімі пашпартамі, які ходзяць слухаюць расійскія гімны, якія хуй не ставілі вашу літоўскую ідэнтычнасць, вашу літоўскую дзяржаўнасць. І да іх прэтэнзій няма. Але ёсць прэтэнзіі вось да гэтых самых беларусаў, якія стаяць на сваёй ідэнтычнасці, у якіх няма праблемаў з літоўцамі, і тых, хто іх абараняе. Ну, тут чамусьці дэмакратыя пачынае даваць збой. І я абсалютна не разумею, з чым это павязана. Для мяне гэта выглядае як нейкі абсурд. Ну, зноў жа, гэта прагматычна можна растлумачыць тым, што, ведаеце, на расіянцаў, калі зусім выёбвацца на іх, то можа нешта прылецець. Нейкі дрон, ці ракета, ці навічок, могуць ахуенныя прыйсці наступствы. То бок, што заўгодна можна казаць пра Расію, што это барбары, дзікуны, там, гэтак далей, але сказаць, што яны нейкія слабыя, ці там нікчэмныя, як бы мне таго не хацелася, ну нельга. Яны сур'ёзны праціўнік, страшны праціўнік, які можа даставіць вялікіх праблем. І тут, неяк ведаеце, гэтая вялікая чоткасць, гэта літасць балская, яна трохі, ну, не так актыўна праяўляецца. А калі вось гэтыя самыя выдуманыя літвіністы, якіх некаму абараніць, у якіх дзяржава пад акупацыяй, і акупацыйныя адміністрацыі іх пераследуюць, на іх можна адыграцца і паказаць, якія мы ахуенныя, як мы, блядь, свой народ нікому крыўду не дамо. І я ўжо казаў, типа, да мяне это выглядае вельмі гадка. І я думаю, што так ці іначай, калі вось пройдзе час, і гэта будуць потым пераасэнсоўваць, я думаю, што хутчэй за ўсё спадкаемцам, нашчадкам гэтых зараз людзей будзе сорамна, бо это, ну, цвярозая рэакцыя. Калі тых, ведаеце, ну, просто, мне здаецца, это класічная маральная пазіцыя. Калі ты крыўдзіш слабых, тых, хто не можа табе адказаць сілу прычын аб'ектыўных, ніяк, які вось загнаны ў кут, і ты здзекаешься з яго, ну, яшчэ далей яму накидываешь, ты не показываешь свою моцнасць, ты показываешь свое скотство толькі, свою вось мерзотнасць. І, на жаль, вось некаторых людзях тут гэта праяўляецца, як бы, ну, того не хацелася. Маргінес, я думаю, уже вернулся. Так, я тут схадзіў, скінуў пару кропель са свайго кунігаса. І готов. Ладно, я пойду тады пойду вечерять, тады. бо я пасля працы яшчэ не паспел. Так меня захапіла по дорозе твоя тут літінская лекцыя. Так што прыемна было паразмаўляць. Дзякуй за кампанію. Давай. Я так яшчэ на фоне буду слухаць. Давайте вам так само добра. Давай. Так, правда, мы тут надолго не застанемся. Надолго мы не застанемся. Яшчэ 15 хвілінак пастрымем. Что, будем глядзець відос, ці, мабыць, у чаце просто попиздим? Потому что, ну, там все роўна мы шмат не паглядзім, а пад канец стрыму, мабыць, вам цікава было б нешта іншае яшчэ абмеркаваць усё ж таки. Не адной ліцевой адзіны. А, тут я рэалітэ прыйшоў, прывітанне. Так. Каклы, размаўляйце на нармальнай мове. Так, на іўрыце. Так, гэта акцэнт, нібы слухаю нейкіх п'яных рэднакаў з балотаў Луізіяны. Я насамрэч, што вось гэтага хуя не разумею, што ягонага таварыша гэтага, я ўжо Маркелаў, не памятаю дакладна, ці я правільна ўзгадаў зараз. Я не разумею, што яны кажуць па-ангельску, просто пиздец. То бок, гэтае відэа было для мяне зразумелым роўна да таго моманту, як ён выйшаў і сам пачаў пиздзець.
То бок я разумеў толькі выразкі па-ангельску, калі яны былі. Што за дзіты пасційна ныюць, гэта беларусіяна закінчылі вже рыты укріплення на кордоне. Ну ён ужо не адкажа, калі ён не адказваў, калі я пасаць адыходзіў, то ўжо ўсё. Ну хіба што ў чаце напіша. Ну а пра што тут увогуле казаць? Што топ-1 па спасылках на вікі літувійскі гісторык гэта літаральны шыз Баранаўскас. Я не ведаю, хто гэта. Так, свабода выказвання абавязкова. Беларусіяна зараз рыхтуецца да прыходу расейцаў. Так, пабег рыхтавацца акурат. Давайте, колькі там у нас чалавек глядзіць? 11 чалавек. Напішыце што-небудзь. Паразмаўляем пад канец стрыму-то хвілінаў 10. Ці вы хочаце далей відос глядзець? Сур'ёзна? Давайте плюс у чат, хто хоча далей глядзець відэа. Я разумею, затрымка павінна быць ебанутая, але спадзяюся, што хтосьці мяне ўрэшце пачуе. Дарэчы, цудоўны момант яшчэ, таму што у апошні час у мяне данаты пад канец стрыму пачынаюцца з нейкага хуя. І менавіта ў той момант, калі я пачынаю сам іх прасіць, таму зараз добры момант яшчэ і для данату. Спасылкі ўсё ў апісанні. Так, я ўжо стаміўся ад жмудоў, я таксама, таму і прапаную пра нешта іншае пагутарыць. Маргінэс, у мяне дэпрэсія, скажы што-небудзь пра ліцвінскае. Усё будзе Ліцва. Усё будзе Ліцва. Раскажы за польско-угорскі відносыны. Ой, не. Я сапраўды не шару ў польска-угорскіх стасунках, прабачце. Я, па-першае, не настолькі шмат часу яшчэ правёў у Польшчы, каб разумець за ўсю польскую палітыку, не кажучы ўжо там пра канкрэтныя стасункі з кожнай краінай. Ну, стасункі, яны, карацей, не тое, каб хуёвыя, я б сказаў. І нават прэзідэнт Наўроцкі, які займае досыць антырасійскую пазіцыю, нібыта можа і з Орбанам дамовіцца. Для яго гэта не праблемка. Не ведаю, карацей. Там шмат якіх польскіх палітыкаў, напрыклад, з правага боку супрацоўнічае з вугорскімі палітыкамі па лініі дэмаграфіі, таму што там, калі паглядзець на мапу дэмаграфічнага прыросту, проста прыросту насельніцтва ў Еўропе, усе будуць у нейкім дзікім мінусе, акрамя вугоршчыны. Ну і адпаведна польскім палітыкам правым цікава вывучаць досвед вугоршчыны. Ці сапраўды ў іх настолькі сур'ёзны рост назіраецца, і ці сапраўды гэтыя практыкі можна перанесці на польскую глебу, я не ведаю. Я, у прынцыпе, мала арыентуюся ў палітыцы вугоршчыны. Ну і пра стасункі. Я не магу нічога сказаць пра стасункі. На ўзроўні абывацеляў польскіх, ну, звычайна нармальна ставіцца да вугорцаў. Часта лепей, чым да тых жа украінцаў ці нават беларусаў. Дзякуй, за што дзякуй? Дзякуй, гэта як на тым стыкеры з Дарашэнкай і пеніснай змяёй, якая насамрэч ані пенісная, ані змяя. Карацей, я не бачу, каб вы былі, блядь, вельмі зацікаўленыя размовай, таму давайте відос глядзець далей. That you're definitely not united by anti-Russian narratives. And that whole Hornet issue, well, it is an embodiment of Russian disinformation
doing wonders on Belarusian diaspora. This, no, we can definitely share. There are a lot of nations and a lot of countries that share symbols, but it cannot be shared on the basis of bullshit. Это не может cannot быть, lie. мы не можем делиться. Мы можем делиться своими символями з усімі народами свету. Кроме этих белорусов, блядь, душить их просто хочется своими властными руками. You cannot lie. This is the bottom ground, the bottom line. You cannot lie. And if you do not buy, as I've said, what are you doing with that symbol? To reinstate maybe some of the participants don't know it. Hone is a symbol of a ruling dynasty, or Gedimine dynasty. It symbolizes a ruler that can defend the nation and enact justice, as Lucia said. And the dynasty is very, very, very clearly Lithuanian, the main branch. Of course, first marriage of Algirdas and his first children, they are of Ruthenian culture and they are Pravoslav Orthodox, and they very heavily involved in Ruthenian businesses, let's call it that. But the main line, Vytautas, Algirdas, Kęstutis, so on, who are in positions of power, who rule the state, they are definitely Lithuanians in all parameters you could think of. But that being said, there are, as the Shrolok said, I didn't elaborate on that, on the Shrolok, because we have made an hour-long video. There are the Belarusian heroes, definitely. There are the Belarusian heroes, even in medieval times. You can romanticize Rostislaviches, you can romanticize Yaroslav. There are people you can... Я ще раз нагадую на всілякі випадок, що усі соски у кадры виключно мужчинські. build an identity and a myth on. Any questions, any comments? No time. Because I'm the only person here who could discuss. Чому в Польщі дрочать письку на Наполеона? Ну, тому що свого часу... Я б не сказав, що гэта прямо дроч, які на сучасным польскім палітычным жыцці адбіваецца моцна, але ў якім-небудзь 19 стагоддзі сапраўды гэта было моцным такім тропам і палітычным і культурным, ну, таму што просто наполеонаўская вайна, яна прынесла на тэрыторыю Польшчы магчымасць стварыць уласную дзяржаву. Тут як бы існавала каралеўства, яно было ці княства, я ўжо не памятаю. Не памятаю, ці гэта было каралеўства ці княства сапраўды. Але сфармавалася нават польская такая нейкая дзяржава невялічкая, варшаўская падчас наполеонаўскіх войнаў з Расіяй. На тэрыторыі Беларусі гэта наогул была там грамадзянская вайна, частка шляхты падтрымала там палякаў і французаў, іншая частка падтрымала больш расейцаў. Ну а калі мы кажам пра палякаў, то палякі ўсе былі за Наполеона, грубо кажучы. Адсюль дроч. Адпаведна, калі, напрыклад, Болеслаў Прус пісаў сваю ляльку і намагаўся паказаць, божашкі, я забыў, як яго імя персонажа, гаспадара крамы Вакульскага. Там, карацей, ён вядзе дзённік спецыяльны, у якім апісвае сваю біяграфію, свае ідэі, свае думкі на розныя палітычныя падзеі і пастаянна спадзяецца на тое, што з'явіцца ў Еўропе новы Наполеон, або там нават не тое, што новы Наполеон нейкі метафарычны, а самы што ні на ёсць рэальны Наполеон, французскі, менавіта нашчадак Наполеона, які зноў павядзе свае войскі на ўсход для таго, каб у Польшчы з'явілася новая магчымасць для аднаўлення ўласнай незалежнасці. І вось Болеслаў Прус, ён паказвае гэтыя ідэі і гэтага чалавека, які нясе гэтыя ідэі, як пакаленне адыходзячае ўжо ў тыя часы, у канец 19 стагоддзя. Мне здаецца, тады гэтая кніжка была напісаная недзе там у 60-е, мабыць. Не. Хаця не, блядь, якія гады? 80-е, мабыць, выйшла кніжка «Лялька». Не буду зараз гугліць, каму цікава, можете пошукаць.
Хутчэй за ўсё яна яшчэ і перакладзена была на беларускую, по-мойму, я бачыў пераклад, на украінскую не ведаю, ці была, і на расійскую таксама не ведаю. Кніжка, па сутнасці, лялька такая, ведаеце, у пэўным сэнсе гэта як у нас каласы пад сярпом тваім. Не з таго пункту гледжання, што гэта гістарычная проза, а з таго пункту гледжання, што там сабраныя у вялікай колькасці розныя тропы культурныя і палітычныя і гістарычныя Польшчы, то бок там і пра студнёвае паўстанне, тое, што у нас там называецца паўстанне Каліноўскага, і пра вайну Напалеона, і пра што там яшчэ было ў гістарычным аспекце. Пра паўстанне 30-х хутчэй за ўсё ўзгадвалася. Я, праўда, зараз ужо не гатовы ўспомніць канкрэтны фрагмент, але так ці іначай, там шмат такога, ведаеце, фан-сервісу гістарычнага. Ну і таксама, вось ведаеце, у расейцаў ёсць «Айцы і дзеці» кніжка, дзе апісваюцца там розныя пакаленні расейцаў, як яны ўзаемадзейнічаюць. У беларусаў у каласах там таксама ёсць які-небудзь гэты Вежа, старык, які адрозніваецца ў пэўным сэнсе і не прызнае ў пэўным сэнсе свайго сына, які займае такое памежнае палажэнне, і там лепей ставіцца, напрыклад, да свайго ўнука, да ягоных ідэяў, хаця спачатку скептычна. Вось унука Загорскага, які з'яўляецца фактычна галоўным персанажам усіх двух кніжак. То бок таксама вось гэтыя тры пакаленні беларусаў разглядаюцца у кантэксце іхняга стаўлення да надыходзячага паўстання. І лялька уваходзіць у гэты шэраг твораў, якія разглядаюць канфлікт пакаленняў, як твор, які ў прынцыпе з самага пачатку павінен быў называцца «Тры пакаленні». І вось там ёсць пакаленне гэтага напалеаністы, ёсць пакаленне яго адносна маладога калегі і партнера па бізнесу Вакульскага, які з'яўляецца галоўным персанажам твору, і ёсць ужо зусім новае пакаленне, гэта той самай дзяўчыны, у якой Вакульскі знаходзіць каханне. Ну і такое досыць нігілістычнае і блядзюшнае вось гэтае новае пакаленне паказваецца такім менавіта. Я ўжо не памятаю, да чаго я гэта ўсё казаў. Пра дрож Напалеона, так. Ну, патрапіла гэта ўсё ў гімн Польшчы, проста таму, што гэта песня досыць старая. Я дарэчы, у сучаснасці таксама чуў крытыку, у тым ліку ад польскіх правых, ад польскіх кансерватараў, што ў нас, чамусьці ў народным гімне польскім трэба браць прыклад нейкі з Напалеона, нахуй, з нейкага хуя, нібыта, па-першае, у яго сапраўды нешта атрымалася талковае, і па-другое, нібыта у гісторыі Польшчы самой няма прыкладаў паспяховага змагання за сваю свабоду. Што, я такую крытыку, напрыклад, магу зразумець. Мне таксама не падабалася такая хуйня. Гэта, канешне, лепей, чым зрабіць гімнам Польшчы «Не будзе немец плюць нам у твар» і «Дзеці нам германію», але гэта ўсё яшчэ так, якія ноткі рэсентыменту там прысутнічаюць. Дзякую жмудастанец, што дазволіў рамантызаваць нешта. Так. Цалую у крывіча, так бы мовіць. Вось, а ў нас ужо трансляцыя, у прынцыпе, падышла да канцу лягічнага. Я сам ужо падстаміўся, і вы, хутчэй за ўсё, бачу, што людзей у онлайне хуй да ніхуя. Давайте будзем завяршаць. Дзякую усім, хто данаціў. Дзякую усім, хто пісаў паведамленні ў чат. Вы ўсе неверагодныя. Дзякую усім тым, хто проста глядзеў, хто яшчэ не паставіў падабайку, то пастаўце. Нават калі вы зараз чуеце мяне ў запісе, звяртаюся да тых людзей, якія глядзяць у запісе, таму што такія таксама прысутнічаюць. Прывітанне Team 4025, але мы ўжо скончваем. Таму ты спазніўся. Так, подписывайтеся на YouTube, на
Twitch, на Кик, на Telegram, долучайтеся до Дискорду, подписывайтесь на мою инсту, подписывайтесь на Twitter. Нагадываю, что у нас маецца спецыяльны чат у Тэлеграме для донатараў. Потрапіць у яго можна, калі падпісацца на Patreon. Дарэчы, на Patreon таксама подписывайтеся, нават бясплатна можна подпісацца, але доступ у наш прыватны Telegram-чат вы атрымаеце, калі подпішацеся на Patreon, прынамсі на ўзроўні мецэната. Там 2, здаецца, $, у месяц. Вось, вы атрымліваеце доступ у нашу прыватную суполку. Вось. Таксама раю азнаёміцца з рознымі іншымі бонусамі падпісак на Патрыёне, таму што там, напрыклад, ад пэўнага ўзроўню пачынаецца магчымасць замаўляць тэмы для стрымоў, то бок, напрыклад, якую-небудзь лекцыю ці штосьці яшчэ такое. Вось. Пакуль што ніхто з гэтай магчымасці не скарыстаўся, хаця у мяне ёсць падпісчыкі, якія гэтым могуць скарыстацца. Вось. Але калі у вас ёсць такія амбіцыі вырашаць настолькі глобальна, што будзе адбывацца на стрыме, то запрашаю на Patreon. Усё. Здаецца, усё сказаў, усё ўзгадаў. Усе спасылкі, як заўсёды, ў апісанні, або можаце перайсці па QR-кодзе на экране. Дзякую усім за сённяшні стрым і да пабачэння ў суботу. Да пабачэння ўсім. Пакуль.